Ці сапраўды гэта мы у эфіры. Можа такое быць ці не? Можа камеру бліжэй паставіць. А можа і не трэба. Ой, ну, в любым разе. Як ёсць, так ёсць. Шановныя сябры, прывітанне. Фактычна да афіцыйнага пачатку стрыма яшчэ пару хвілін, але я ўжо проста не мог дачакацца. Ну і ў сувязі з рознымі тэхнічнымі, як заўжды, пытаннямі, якія ў нас з вамі часам узнікаюць, то я б хацеў папрасіць вас пра некаторы фідбэк, ці чуваць, ці не чуваць. Вось, што па YouTube, здаецца, ўсё ідзе. Ну, от, хачу толькі папрасіць, зараз напишу. Так, спытаюся, ці ўсё добра ў нас з гукам. Я буду спадзявацца, што ўсё добра з гукам. Вось. Але на всякі выпадак включу яшчэ такі бэкапчык. Так, будем спадзявацца, што ўсё пройдзе добра. У нас яшчэ хвіліна да пачатку. Таму, так сказаць, можаце памедытаваць, падумаць пра вечнае, як заўжды. Вось. Ну, пакуль тое магу сказаць, што наконт мінулага стрыму пра Александрыю ніякага асаблівага фідбэка няма пакуль што, прынамсі. Значыць, усё добра. Вось. Падзякаваў згаданы Зміцер Дзядзенка за згадку ў стрыме, вельмі рады і спадзяюся, што ён надалей будзе нас глядзець. Пагатоў, што мы ўжо пачынаем, дарагія сябры. Так, калі вы там, то я, так сказаць, папрашу ўсіх, так сказаць, як мага хутчэй далучацца, настройвацца. Ой, вот я вот так вот настроюся. Вот, таму што сёння, ну, вялізная тэма, якой я спадзяваўся пазбегчы, але ў мяне як бы не выйшла, не ўдалося этого пазбегчы цалкам. Вось. І, значыць, што зробіш? І нават столькі было матэрыялу, я вам шчыра скажу, што я падумаў, што гэты стрым мы падзелім на 2. Это значыць, што першую частку мы зробім сёння, а другую частку мы зробім заўтра. Пасля чаго мы, напэўна, зробім такі ў нашых стрымах перапыначак, таму што всяческія абавязкі, там працоўныя і іншыя, яны ўсё-такі накладаюць свае карэктывы на ўсё гэта. Вось, як казалі ў нас, накладаюць вета на табу, так сказаць. І такім чынам зробім паўзу, можа, месяц-два, для того, каб, ну, і падрыхтавацца, і працаваць, і ўсё такое, то бок запланаваныя выпускі рыхтуюцца далей. Вот, але, так сказаць, вось частатой, так, рэгулярнасцю пабачым, як яно будзе. Так, 2 хвіліны стрым ідзе афіцыйна, таму сёння не будзем зацягваць, а адразу пачнём, як па нашай вялікай традыцыі, з цытаты. Пра тое, якія далёкасяжныя захады былі прынятыя з мэтай забяспечыць поспех пасольскай місіі, сведчыць яшчэ адзін даволі асаблівы праект, які, хутчэй за ўсё, нарадзіўся ў галовах нашых землякоў – Чартарыйскага і Патоцкага. А можа, нават і ў айцах Грубера, генерала езуітаў у Расеі. Ведаючы, што езуіты карыстаюцца пры пекінскім двары вялікім уплывам, было вырашана паслаць у Кітай
3 полацкіх законнікаў, якія падрыхтавалі б глебу для дзеяння пасольства. Гэта была не першая спроба расійскага ўраду выкарыстаць дапамогу езуітаў дзеля рэалізацыі сваіх палітычных планаў у Кітаі. Яшчэ ў часы Кацярыны II, калі да Расіі дайшла чутка пра тое, што Англія выслала ў Пекін пасольства лорда Маккартні, езуітам было прапанавана, каб яны на знак падзякі за прадастаўлены ім у Расіі прытулак перашкодзілі рэалізацыі ангельскіх планаў, а замест гэтага забяспечылі поспех Расіі, якая таксама ўжо збіралася выслаць у Кітай свайго амбасадара. Гэтым разам, у 1805 годзе, полацкія езуіты меліся дабірацца ў Кітай незалежна ад самога пасольства, то бок звычайным шляхам, якім ездзілі на далёкі ўсход місіянеры. Праз Лісабон, на партугальскім караблі да Макао, а адтуль далей на поўнач да Пекіну. Айцец Грубер выбраў для падарожжа 2 матэматыкаў – паляка Норберта Корсака і італьянца Яна Антонія Грассі, а да іх аднаго мастака-разьбяра, немца Яна Шчурмера. Ідэя іхняга выслання ў Кітай нарадзілася занадта позна, у студзені 1805 года. Тым часам, як само расійскае пасольства мелася выехаць ужо ўвесну таго самага году. Таму абраныя полацкія езуіты ў вялікім спеху выдаліся праз Лондан у Партугалію. Але там выявілася, што ад'езд місіянераў у Азію вымагае дазволу папы рымскага. Адсюль пайшлі ўсе далейшыя складанасці і перадусім спазненне, праз якое зрабілася ясна, што езуіты не здолеюць своечасова дабрацца да Пекіну і наогул не змогуць аказаць пасольству ніякай паслугі. Але ж расійскі ўрад трываў на сваім праекце выслання езуітаў у Пекін, бо лічыў карысным на будучыню мець там прыхільных да сябе людзей. Пагатоў, што тыя езуіты, якія дагэтуль заставаліся ў кітайскай сталіцы, былі ўжо ў вельмі старым веку. Расейцы пачалі шукаць спосабаў аказаць уплыў на Лісабон і Рым. Яны рабілі гэта як мага больш пакрыёма, але ўрэшце пайшла пагалоска, што езуіты, якія прыбылі ў Лісабон, гэта агенты расійскага ўраду. З усходу тым часам прыйшла навіна, якая пазней выявілася памылковай, быццам у Кітаі пачаўся пераслед хрысціян і місіянераў. Пад уплывам гэтых чутак Аляксандр I у студзені 1807 года загадаў згарнуць увесь праект. І езуіты выехалі з Лісабону ў Лондан, каб вярнуцца ў Расію. Аднак жа, тым часам, ранейшае прыхільнае стаўленне да езуітаў у Пецярбургу перамянілася, і небаракам агентам расійскага ўраду не далі дазволу на вяртанне. Новы генерал ордэна, айцец Тадэвуш Бжазоўскі, няздольны дамагчыся адмены гэтага рашэння, у 1809 годзе прасіў расійскі ўрад, каб той дазволіў згаданым езуітам выехаць у Кітай сухапутным шляхам праз Сібір. Аднак і ў гэтай просьбе было адмоўлена. Езуітам замест гэтага дазволілі выехаць у Амерыку, чым скарыстаўся толькі айцец Грассі, італьянец. Гэтак бедныя езуіты вымушаныя былі знаходзіцца за мяжой да 1812 году, калі ім было ўрэшце дазволена вярнуцца ў Расію. Канец цытаты. Аўтар Уладыслаў Котвіч з кнігі «Граф Ян Патоцкі і ягонае падарожжа ў Кітай», выдадзеная ў 1934 годзе, пераклад з польскай мовы вашага пакорнага слугі. Вось такая гісторыя. Падарожжа графа Патоцкага ў Кітай. Што за граф Патоцкі? Мы ведаем. І чаму яму ў дапамогу меліся быць высланыя полацкія езуіты? Які ў іх быў, значыць, уплыў у Кітаі, пра які тут гаворыцца? Чаму яны потым не маглі вярнуцца? Чаму рымскі папа не даваў ім дазволу на тое, каб яны паехалі ў Кітай, займаліся там сваёй дзейнасцю? Вось. Чаго, уласна кажучы, сам Патоцкі меўся ехаць у Кітай у складзе расійскага пасольства? Вось, усё гэта тыя пытанні, якія з'яўляюцца тэмай
гэтага стрыму і папярэдняга стрыму. Але в сэнсе не папярэдняга, я маю на ўвазе наступнага стрыму, прабачце, другой часткі, якую мы зробім заўтра, як я ўжо казаў. Дык вось, пытанне ці пытанні, значыць, мы будзем адказваць, старацца адказаць на іх па чарце. Вось, і першы такі вялікі блок, якім мы будзем сёння займацца, гэта пытанне езуіцкага ордэна, ягонай гісторыі і ролі у гісторыі беларускай у тым ліку, але таксама і ў першую чаргу дачыненняў паміж Захадам і Азіяй, паміж Расіяй і Азіяй і ў тым ліку паміж Беларусю і Азіяй. Такім чынам пачнём. Ну, як мы ведаем, напэўна, як вы ўсе ведаеце, ордэн езуітаў узнікае ў першай палове 16 стагоддзя. На той момант сітуацыя была якая? Даволі цікавая. Фактычна на той час, то бок недзе ўжо пры канцы 15 і цягам 16 стагоддзя склалася сітуацыя міжнародная аб'ектыўна так, што фактычна рымска-каталіцкі касцёл, папа рымскі, атрымаў шанс, такі непаўторны гістарычны шанс павялічыць значна свой уплыў у свеце, перадусім уплыў натуральна-рэлігійны і палітычны. То бок фактычна у чарговы раз была здзейсненая спроба аб'яднаць хрысціянства пад адным, так сказаць, пад кіраваннем аднаго цэнтра, вось, але не толькі хрысціянства, але фактычна распаўсюдзіць хрысціянства на ўвесь свет. Вось. Не на ўвесь, так сказаць, хрышчоны мір, як кажуць, а наогул, в прынцыпе, на ўвесь свет. Што як бы, ну, закладзена тэарэтычна ў самой назве, так, каталіцкай царквы, таму што каталіцкі это значыць як бы усеагульны, універсальны, сусветны. І трэба сказаць, што гэта ідэя, ну, сама па сабе была не новая, але вось што тычыцца хрысціянскага, так сказаць, свету, яна дагэтуль яшчэ ніколі не рэалізоўвалася, так. Вось гэтыя ідэі, так сказаць, сусветнага кіравання і панавання, яны як бы былі у пэўнай ступені рэалізоўваліся дагэтуль, я не ведаю, Александрам Македонскім, Рымскай імперыяй, так. Іслам, экспансія іслама была таксама фактычна пад гэтым сцягам, вось, універсальнай рэлігіі. Чынгіз-хан без усякай універсальнай рэлігіі, але проста пад сцягам, так сказаць, пашырэння сваёй моцы і мангольскай моцы улады. Вось, Таберлан, Османская імперія і гэтак далей, гэтак далей. То бок як бы праектаў такіх глобальных, імперыялістычных дагэтуль існавала даволі шмат. Вось, але што тычыцца еўрапейскіх, ну, па маіх, так сказаць, ацэнках, ну, яны былі, як македонская, рымская дзяржава, вось, але не было такіх яскрава выражаных менавіта хрысціянскіх праектаў. Былі крыжовыя паходы, якія, але яны мелі ўсё-такі як бы абмежаваны, як бы радыус, што называецца, дзеяння, так. То бок хацелі нейкім чынам там забяспечыць святую зямлю здабыць, так, забяспечыць хрысціянства ад нападу іслама і гэтак далей. Вось, але тут як бы ствараюцца перадумовы якраз для сусветнай экспансіі менавіта хрысціянства і падпарадкавання ўсяго астатняга свету, менавіта нават не, скажем так, нават не столькі нават хрысціянству, калі шчыра ўжо зусім казаць, а менавіта каталіцтву. Фактычна каталіцкая царква як бы палітыку кансалідацыі хрысціянства яна праводзіла як бы, ну, заўсёды, але менавіта у 15 стагоддзі можна сказаць, што яна дасягнула пэўных поспехаў, перадусім у змаганні з рознымі ерасямі, так, такімі як, напрыклад, гусіцтва, так, што вот Канстанцкі сабор у 1415 годзе абвясціў Гуса еретыком, значыць, яго спалілі. Потым спалілі Яна Жыліўскага, значыць, у 1439 годзе заключылі Фларэнтыйскую унію, і мэтай уніі было якраз аб'яднанне ўсіх хрысціянскіх цэркваў.
Каб проста ерасяў не засталося. Таму што вот папярэднія 1000 гадоў гісторыі хрысціянства гэта вечнае змаганне ерасяў, гэтыя вечныя схізмы, там сваркі, як бы всё, хопіць. Так рымскія папы сказалі. Дастаткова, і значыць это самае запрасілі святароў усходніх грэцкіх з Канстантынопалю. Вось ну, у іх была палітычная сітуацыя вельмі такая незайздросная, што фактычна яны пасля ўсіх гэтых заваёваў, апошняй з якіх была якраз асманская, яны былі ўжо фактычна вымушаныя, вельмі моцна былі залежныя ад падтрымкі заходняга хрысціянства. І тым не менш яны адмовіліся падпісваць Фларэнтыйскую унію, значыць, іх у чарговы раз абвясцілі схізматыкамі, то бок адшчапенцамі, так сказаць, ад адзінага хрысціянства. Ну і, так сказаць, у якасці пакарання у 1453 годзе Канстантынополь быў, так сказаць, канчаткова ўжо заваяваны асманамі. Тым часам на захадзе адбываюцца дзве падзеі, якія вельмі, так сказаць, спрыяюць вось гэтаму праекту адзінага каталіцкага хрысціянства і адзінага нават каталіцкага свету. Па-першае, это абедзве падзеі адбываюцца ў 1492 годзе, абедзве нейкім чынам звязаныя з Гішпаніяй. Па-першае, это канец рэканкісты, так званы. Это значыць, што маўраў апошніх, якія там на працягу 7-8 стагоддзяў панавалі на Іберыйскай паўвыспе, іх выганяюць канчаткова ў Афрыку, вот, з Гранады. І, значыць, Гішпанія аб'ядноўваецца пад уладай так званых каталіцкіх каралёў. Каталіцкі караля і каралевы. Значыць, гэта адна падзея. А другая падзея, яшчэ, напэўна, больш важная, это тая, што Хрыстафор Калюмб, не ведаючы сам як, але нейкім чынам адкрывае Амерыку. Ну, умоўна кажучы, адкрывае, пра гэта вядуцца розныя спрэчкі, але тым не менш ён, так сказаць, дасягае берагоў Амерыкі, мяркуючы сам, што, уласна кажучы, ён даплыў да Індыі. І он до канца жыцця быў гэтым перакананы, што ён даплыў да Індыі. То бок вось гэта тое, што мы называем традыцыйна вялікія геаграфічныя адкрыцці, вось як бы пачатак этой эпохі. Але мы, так сказаць, ну, мы просто глядзім на это з аднаго канкрэтнага гледзяча, але фактычна як бы даволі карысна як бы было б глянуць, што зразумець, што гэты фактычна быў праект, за гэтым стаяла пэўная ідэалогія, так? І гэта ідэалогія, без сумневу, быў каталіцызм. То бок нясенне, так сказаць, святла хрыстовай веры, вось, язычнікам, паганцам і іншым. Вось, як бы гэта звычайна разглядаецца як пабочны эфект, так, гэтых адкрыццяў, але я асабіста думаю, што ў свой час это ўспрымалася як менавіта рухавік, а не пабочны эфект гэтага ўсяго. Ну і плюс, натуральна, Індыя. Так, вось гэтая Індыя, камунікацыя з якой была страчана менавіта з прычыны мусульманскіх заваёў. Вельмі складана туды было трапляць, не ведаю, там той жа там Афанасій Нікічын туды ездзіў недзе ў 15 стагоддзі, вось, але, ну, скажем так, не часта ўдавалася туды трапляць, вялікі шоўкавы шлях і так далей. Яны, дарэчы, утрымлівалі праз Канстантынополь нейкім чынам, але вось якраз падзенне Канстантынополя вельмі моцна падкасіла рэшткі вось гэтага гандлю, які яшчэ захоўваўся. Такім чынам, як бы пошукі шляху ў Індыю зрабіліся яшчэ больш актуальнымі. Вось. Прычыны самыя розныя былі, не толькі матэрыяльныя, не толькі там спроба там зноў жа той жа шоўк, там прыправы, яшчэ штосьці знайсці, але менавіта, напрыклад, верылі доўга, што існуе такая хрысціянская краіна, краіна пастара Яна, вось, Престер Джон, што ён там нібыта недзе як бы дзесьці жыве там, вось, былі такія яшчэ хрысціяне святого Фамы, у існаванне якіх таксама верылі. Ну, адным словам, былі розныя прычыны для таго, каб проста зноў жа спрабаваць у гэтую самую Індыю, у якую так рваўся Александр Македонскі ў нашым папярэднім стрыме, зноў жа, так сказаць, у яе
патрапіць. І зноў жа паўтаруся, што Калюмб ён так і думаў, што ён проста як бы хітры хлопец, так сказаць. Паверыўшы Каперніку тое, што зямля круглая, ён падумаў, ну давайце, так сказаць, паспрабуем. І сапраўды ён проста зразумеў, што калі ён паплыве ў адваротным кірунку, ён даплыве да Індыі без усякіх, так сказаць, там мусульманскіх перашкод, і даплыў. І думаў, што сапраўды ў гэтую Індыю патрапіў. Вось пра ніякую Амерыку тады, вядома, яшчэ не ведалі. Вось. Дык вось ужо праз 2 гады пасля гэтага адкрыцця, ці пасля пачатку, пасля першага падарожжа Калюмба, рымскі папа вось выступае ў якасці такога гаранта так званай дамовы ў Тардесільяс. Гэта дамова паміж Іспаніяй і Партугаліяй, тады дзвюма асноўнымі марскімі дзяржавамі у свеце. Абедзве дзяржавы каталіцкія, таму рымскі папа і выступае. Вось. І гэта тое, пра што мы ўжо згадвалі. Ён проста взяў і падзяліў там паводле нейкага аднаго канкрэтнага мерыдыяну, які праходзіў недзе пасярэдзіне Атлантычнага акіяну. Ну, там прычына была ў тым, што трэба было вырашыць, каму, так сказаць, належаць Азорскія, а каму Канарскія астравы. Таму што Калюмб, прыплываючы, спыняўся на Канарскіх і як бы падпарадкаваў іх як бы Іспаніі. А партугальцы сказалі, не, это наша. Ну, адным словам, падзялілі так, што Азоры засталіся партугальцам, а Канары ўжо, так сказаць, былі іспанскія. Вось недзе пасярэдзіне там прайшоў гэты мерыдыян. Вось, і, так сказаць, вот шырокім жэстам, што называецца, увесь свет, так сказаць, на захад ад гэтага мерыдыяну. Ён павінен быў належаць, так сказаць, іспанскай кароне. Вось, а на ўсход ад гэтага мерыдыяну партугальскай. Вось. І, адпаведна, так сказаць, дзейнасць самая розная, там, місіянерская, там, гаспадарчая і всякая астатняя, яна як бы была іхнай прэрагатывай у гэтых вобласцях свету. Ну, а чаму не? Ну, як бы, уяўляеце, рымскі папа, ён як бы, ён намеснік Бога на зямлі. То бок, як бы, свет, так сказаць, у пэўным сэнсе яму падпарадкаваны. Чаму яму не падзяліць, правда? Вось, такім чынам, хлопцы, іспанцы, партугальцы ўзяліся за гэту справу, сапраўды пачалі даследаваць гэтыя куткі свету. Вось. Што аказалася цікава, што кавалачак Бразіліі, ён якраз патрапіў, аказаўся ў партугальскай яшчэ частцы. Вось чаму, так сказаць, Бразілія стала партугальскай калоніяй, а не часткай, так сказаць, Іспанскай Амерыкі, так званай. Вось, значыць, ну, але ў асноўным партугальцы, так сказаць, засяроджваліся якраз на усходняй паўкулі. Значыць, у 1498 годзе Васко да Гама абаплыў Афрыку, трапіў у Індыю. Вось, потым быў такі чувак, як Афонсо де Альбукерке. Ён наогул абвясціў, што Індыйскі акіян – это партугальскае мора, так сказаць, пазачыняў там усе пралівы. Я, калі чытаў, проста ўразіўся. Пазачыняў усе пралівы, каб не прапусціць ніводнага карабля наогул увесь этот Індыйскі акіян, каб, так сказаць, каб там плавалі толькі партугальцы, без всякіх праблем, там, без піратаў, без всякай канкурэнцыі, а проста вот такая вот невялічкая манаполія на цэлы акіян, каб можна было, так сказаць, спакойна гандляваць з той жа самай Індыяй. Вось, ну і адпаведна там у Індыі з'яўляюцца першыя партугальскія калоніі, значыць, самая вядомая Гоа, потым, так сказаць, у Бамбеі, іх там было, Бамбей, Мадрас, ну і так далей. Вось, значыць, але ўсё гэта было, так сказаць, Індыя. Была ўсходняя Індыя і заходняя Індыя. Заходняя Індыя, якой лічылася тое, што мы сёння ведаем як Амерыку, новы свет. Дык вось, самае цікавае, бадай, адбывалася якраз у гэтай заходняй Індыі. Вось, таму што, як мы ведаем, это ў 1521 годзе Картез заваяваў Мексіку, вось, а ў 1532 Франциско Пісарра заваяваў Перу. Якімі метадамі яны там дзейнічалі, мы таксама добра ведаем. Вось, фактычна вялося пра вынішчэнне гэтых цывілізацый паступовае, вось, самым розным шляхам. Ну, еўрапейцы карысталіся, так сказаць, сваёй перавагай, тэхналагічнай, перадусім ваеннай. Вось, ну і як бы хваробы, так сказаць, якія яны з сабой прывезлі і супраць якіх у індыйцаў не было імунітэту, таксама згулялі сваю ролю. Зноў жа індейцаў, так? Да сёння мы іх называем тых індыйцаў, а тыя індейцы. Вось, але па факту як бы это паходзіць зноў жа з адной той самай Індыі. Ну, это такія як бы базавыя факты. Вось, але што самае галоўнае, заваёвай якраз Амерыкі у заходняга света, ці канкрэтна у іспанскай кароны, з'явіліся
ресурсы для таго, каб, так сказаць, паспрабаваць, прынамсі, падпарадкаваць сабе пэўныя, так сказаць, тэрыторыі, не толькі ў свеце, але, так сказаць, перадусім у Еўропе. Вось, ну, мы ведаем, што на трон гішпанскі тады прыходзяць Габсбургі, калі не памыляюся, 1500 недзе ў 30-х годах, дату канкрэтна не запісаў. Вось, Карл V, такі славуты імператар, свяшчэннай рымскай імперіі, плюс яшчэ, так сказаць, гішпанскі кароль. Вось, то бок ён вельмі так удала, можна сказаць, ажаніўся і прыдбаў сабе такі вось невялічкі, што называецца, кавалачак свету разам з усімі з гэтымі ресурсамі. Першай чаргу это што было? Золата. Золата, якое вось у гэтых іспанскіх галеонах накладзеных, яно проста валіла, так сказаць, у Еўропу. І, так сказаць, у Еўропе яно трапляла ў казну, ну, вось трапляла, натуральна, таксама італьянскія банкі, але фактычна ягоным, так сказаць, ягонай задачай першай самай было фінансаванне самых розных, так сказаць, прадпрыемстваў палітычных, ваенных, у тым ліку іспанскай кароны. Але па выніку не толькі іспанскай, таму што, так сказаць, багацелі тады ўсе, скажам так. То бок, як бы, вот это вось першапачатковая эпоха каланіялізму, я яшчэ называю, там, не ведаю, марксісцкія гісторыкі называюць эпохай першаснага накаплення капітала. Першаснае накапленне капітала – гэта менавіта рабаванне, так сказаць, рэшты свету. Вот, і адкладанне гэтых всіх, пераплаўка там всіх гэтых індзейскіх артефактаў, вось, на залатыя сліткі, так сказаць, і далей, так сказаць, іхнае выкарыстанне ў сваіх мэтах. Дык вось, я думаю, што не выпадкова, што акурат у тыя часы, а менавіта на пачатку 16 стагоддзя, на ўздыме, так сказаць, Гішпаніі, менавіта адным гішпанскім шляхціцам, такім Ідальго, вось, быў створаны якраз ордэн езуітаў, вось, таварыства Ісуса, вось, Компанія де Хесус, можете называть ее дружиной, я не ведаю, как некоторые даследчики называют. Вот. Якая, так сказать, згуляла ў гісторыі гэтая кампанія вельмі такую значную ролю. Этого мы не можем адмаўляць. Ёсць самыя розныя ацэнкі, некаторыя станоўчыя, некаторыя адмоўныя. Вось, часам вельмі некрытычныя, як бы, з абодвух бакоў. Але, так сказать, як сказаў Вальтер, значыць, ни одна секта и ни одно общество никогда не имели и не могут иметь сознательного намерения портить людей. То бок, як бы, не трэба з самого пачатку, так сказать, дэманізаваць, так сказать, ніводную ініцыятыву і казаць, што вот яны, так сказать, мелі там намер там просто нейкія злачынныя. Я думаю, што не, наадварот, намеры ў іх былі самыя ўзнёслыя, у прыватнасці намеры у таго ж Лайолі. Вось. У сваіх, так сказаць, студыях, што тычыцца езуіцкага ордэна, я фактычна вот абапіраўся на одну кніжку, якую так па-хуткаму мусіў прачытаць. Это вось кніга нямецкага прафесара рэлігіяністыкі, гісторыі царквы Гайнрыха Бёмера. Ён быў як бы лютэранінам, у свой час быў вядомым спецыялістам, ну, але як бы свой час, это значит, што ён жыў у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, а эту кніжку езуіты выдаў у 13-м годзе. Вот, это яна як бы вельмі цудоўна, існуе расійскі пераклад, якога тут буду я перыядычна цытаваць. Вось, і вядома, з таго часу існуе шэраг просто у разы болей літаратуры. Вось, але як бы я таксама стараўся прыглядацца да нейкіх крыніц, усё такое, але агулам можна сказаць, што ягоныя, так сказаць, спраўджанні актуальныя. Ну, ён займаўся свой час як бы дзвюма пастацямі гісторыі 16 стагоддзя. Это Лайолам і Мартинам Лютэрам, то бок як бы контррэфарматарам і рэфарматарам царквы. Вось, сам, яшчэ раз паўтаруся, немец-лютэранін, то бок ягоная кніжка пра езуітаў напісаная крышачку з такой перспектывай менавіта пратэстанцкай і даволі крытычнай. Вось. Тым не менш, як ён апісвае, так сказаць, вось гэтую матывацыю, так сказаць, езуітаў, чаму яны, так сказаць, ускочылі ў гэты цягнік, скажем так, усёсветнай, так сказаць, каланізацыі, так, заходняй.
Значит, во-первых, оно боролось, общество Иисуса, так, боролось за великую идею, за господство папской власти и католической веры. В этой идее оно почерпнуло силы, позволившие ему возложить на себя огромные задачи. В свое лучшее время оно считало всякую жертву своим долгом, всякое страдание своей наградой. Во-вторых, в его распоряжении была организация, позволявшая ему быстро и без труда выполнять все задачи, за которые оно бралось. В-третьих, оно умело пользоваться всеми средствами, которые могли обеспечить ему в свете вес, уважение и влияние. То бок вось так вот ён ацэньвае неслаба значэнне езуітаў, можа быць крышачку перабольшвае. Зараз мы это ўбачым. Дык вось, сябры, Ігнацый Лайола. Значыць, Ігнацый Лайола, гішпанскі шляхціц, я яго асабіста ўспрымаю як такога прататыпа Дона Кіхота. Вось, значыць, на 100 гадоў раней, які з'явіўся, як бы сапраўдны Дон Кіхот. Вось, патлумачу чаму. Значыць, ён шляхціц просто удзельнічаў у вайне якраз імператора Карла V з гішпанскімі камунерос. Это было такое паўстанне гарадоў, месцічаў, якія дамагаліся самастойнасці большай, самакіравання. Вось, але прыйшлі габсбургі і сказалі, што вы што, звар'яцелі, так сказаць, і вось яны з дапамогай шляхты, так сказаць, гэтае паўстанне паціху здушылі. Вось. І вось як верны арыстакрат, так сказаць, і шляхціц Ігнацый Лайола змагаўся, значыць, за караля. У нейкай там бітве, значыць, быў паранены ў нагу, неяк там яго неўдала сшылі, там штось такое. Адным словам, ён ляжаў доўгі час, не мог рухацца, значыць, там хадзіць, і што яму заставалася? Ён чытаў кніжкі. І вось ён чытаў такія самыя розныя. Ну, спачатку ён чытаў, натуральна, ён перачытаў усе папсовыя кніжкі, што былі на той момант, значыць, это рыцарскія раманы там усякія. Вот. І потым ён узяўся за літаратуру духоўную. Вось. І гэтак вось, абчытаўшыся духоўнай літаратуры, у яго вот штосьці, ну, это моя версія, зноў жа, моя інтэрпрэтацыя, я прашу не ўспрымаць яе як, так сказаць, нейкі аб'ектыўны просто там афіцыйны стейтмент, вось, наконт гісторыі. Але там мне вот так здаецца, калі я это все чытаю. Значыць, што просто у яго, так сказаць, крышачку, ну, крануліся мазгі, але крануліся як бы не ў той бок, як у Дона Кіхота, калі Дон Кіхот, ну, хаця, ў прынцыпе, крышачку і таксама ў той бок, да? Вот, то бок ён паверыў у вялікую місію, там, сказать, не толькі ўласную, але ў прынцыпе як бы каталіцкага касцёла, і значыць, але таксама ў бок такой вот як бы рацыянальнасці. Бачыце, бо кожнае шаленства, як бы можна сказаць, што яно мае нейкую сістэму. Вось. І ў выпадку Лайолы атрымалася гэтаксама. То бок ён, значыць, адразу стаў ствараць такія пляны, так сказаць, як вот падпарадкаваць свет і, значыць, як, ну, это калі верыць біёграфам, вот, і як, значыць, дасягнуць большай славы Гасподняй, ад маёрам Дэі глоріям. Гэта, так сказаць, афіцыйны потым быў дэвіз ордэна езуітаў. Дык вось, першая самая ідэя, якая яго напаткала ў ягоных, так сказаць, фантазіях, гэта, значыць, што трэба абавязкова пахрысціць маўраў. Ну, проста ўсіх. Ну, у прынцыпе, а ў чым праблема? Яно ж толькі што нядаўна ў Гішпаніі адбылося. То бок, яны частку маўраў, мусульман выгналі з іберыйскага паўвострава. Вось. А тыя, што засталіся, так званыя марыскі, якіх яны потым таксама выгналі. Вот. Але спачатку яны, значыць, вырашылі, так сказаць, загадалі ім пахрысціцца, калі хочаш застацца жыць, в Гішпаніі нікуды не это самае не транспартавацца, значыць, мусіш пахрысціцца. Ну вот яны, гэтыя небаракі, пахрысціліся, але там у душы яны там заставаліся мусульманамі, там вельмі такія кранальныя гісторыі і ўсё такое. Вось, Ігнат это ўсё фактычна, ну, памятаў, фактычна на ягоных вачах это ўсё адбывалася яшчэ ў дзяцінстве. Вось, таму што ён нарадзіўся за год да выгнання маўраў і, так сказать, 1491 годзе. Вот. То бок, усе далейшыя гады свайго сталага жыцця на это бачыў, як это адбываецца. Чаму б тое самае не зрабіць, так сказаць, і ў арабскім самім свеце, да, там, у святой зямлі, я не ведаю, той жа Аравіі, там, у паўночнай Афрыцы, паўсюль, дзе гэтыя магамітане, так сказаць, жывуць. Вот. Ну і вось ён сапраўды туды збіраўся паехаць, падбухторваўшы нейкіх людзей з сабой. Яны сапраўды там праз Венецыю это самае трапілі ў святую зямлю, але
Здаецца, ім зноў жа той жа папа сказаў там адварот-паварот, карацей кажучы, з палітычных нейкіх прычын, карацей, так і не ўдалося яму паспрабаваць сябе ў якасці, так сказаць, канвертара, так сказаць, навяртальніка мусульман у хрысціянства. Ну, тым не менш, значыць, ён працягваў, ну, ён так як бы вельмі сур'ёзна ставіўся да сваіх намераў, да, вось як піша Бёмер той жа, Хайнрих Бёмер. Значит, Игнатий никогда не смеялся и не шутил, и никогда не терял своего почти торжественного спокойствия. Ну, вось, ну, это па згадках ягоных сучаснікаў. Вот. Значыць, вярнуўшыся з гэтага няўдалага падарожжа, значыць, Игнатий, так сказать, задумался, что яму можна яшчэ такое зрабіць для хрысціянства. І ён, значыць, напісаў тут і сваю кніжку пра духоўнае практыкаванне. Насамрэч, цудоўная кніга, я ў свой час чытаў яе ў аналізе Ролана Барта. У яго ёсць такая кніжка «Сад Фур'е Лайола», як бы там, дзе ён займаецца аналізам якраз гэтых утапічных розных дыскурсаў. Надзвычай цікава, рэкамендую. Вось, дык вось, значыць, Ігнат, значыць, такое бачанне. Ён у яго, як у ўсё-такі вайскоўца, які, ў прынцыпе, з прычыны свайго ранення ўжо як бы не мог працягваць як бы далей займацца як бы вайной, так сказаць, быць на вайсковай службе, яму, так сказаць, это, напэўна, вельмі не хапала. Вот, таму што ён, так сказаць, ягоныя візіі, так сказаць, прапаганды і распаўсюджання хрысціянства, яны такі вельмі все такія военныя вобразы, да, вось, змаганне культур, да, то, што называецца, вот ён это все бачыў. Значыць, то бок, у свеце існуе король, этот король Христос, сам Христос желает установить свое владычество в мире и провозглашает священную войну. Вось яна ідэя нашего Ігнаца. Значит, яму з'яўляецца нейкая такая візія, значыць, двух войскаў, значыць, войска сатаны і войска Хрыста. Значыць, войска Хрыста, дарэчы, вельмі такое мірнае, ціхамірнае, яно фактычна ваюе, ну, як бы словам перакананнем. Да тое, што потым Ігнацый, наогул езуіты будуць называць як бы духоўная заваёва, conquista espiritual. Вось. Ну і такім чынам, канец канцоў, падчас вучобы у Парыжы Лайола разам са сваімі сябрамі, ён быў нашмат старэйшы за іх, яны засноўваюць все-таки вот это таварыства Іісуса ў 1534 годзе. Потым спрабуюць, зноў жа, як я казаў, трапіць у святую зямлю, іх не атрымліваецца, яны вяртаюцца. Вот, і у Венецыі яны бачаць, як манаскія ордэны дапамагаюць там розным хворым, так сказаць, немаетным, іншым людзям. Карацей кажучы, у іх знікае ідэя, можа быць, можна займацца нейкай унутранай дзейнасцю. Вот. Адным словам, яны у 1537 годзе прыязджае Лайола ў Рым, так сказаць, і гэты свой праект стварэння такого вось ордэна у дапамогу, так сказаць, папу ён прадстаўляе, так сказаць, этому самому папу, значыць. Вот. З самого пачатку эта ідэя падпарадкавання там закладзеная, што гэты орден, як піша Бёмер, с таким же правом мог бы называться дружиной папы, потому что он обязывался путем специальной клятвы верности к безусловному военному повиновению папе. Вось. Ну і, значыць, што далей, я думаю, што збольшага нам вядома, як працаваў, дзейнічаў, быў зроблены фактычна сам гэты ордэн езуітаў. Вось. Ну, ён працаваў на прынцыпе такой, зноў жа, на такіх на вайсковых прынцыпах, вось, строга падпарадкавання. Вот. Фактически генерал в силу Конституции правит орденом так же самовластно, как главнокомандующий командует своими войсками. Вось. Орден иезуитов представлял из себя армию, наиболее строго дисциплинированную и наиболее крепко организованную армию нового времени. Вось. Таксама параўноўвае Бёмер яго з абсалютнай манархіяй, бо фактычна яшчэ да існавання абсолютной монархии фактично Лайола я придумал на папере. Вот. Значит, принципы этой дисциплины хорошо известны. Это безусловная субординация, perinde ac cadaver. То есть принцип субординации это, безусловная субординация и перинде ак кадавр. Перинде ак кадавр это так само падпарадкаванне як труп. Так? Субординация это вот иерархия,
то бок сістэма строгай іерархіі, вось, што подчиненный должен смотреть на старшего как на самого Христа. Вось. А перинде кадавр это значит, что он должен повиноваться старшему как труп, который можно переворачивать во всех направлениях. Вось. То бок гэта фактычна як бы, ну, як бы прынцып такі, я начальнік, ты дурак, значит, так сказаць, у войску працуе, іначай не можа, так сказаць, войска працаваць, калі ты прынцып у войску не працуе. Значыць, в прынцыпе, гэтая ідэя была ўжо дагэтуль, значыць, ужо Франциск Асіскі предписывает повиновение трупа, вось, и именно у него взял Игнатий это знаменитое сравнение. Вот как бы Лайолу лічаць таким візіянерам часто, так, што ён, вось, у яго былі гэты всякие виджи там, якія ён, так сказать, записывал в гэтых духовных практыкаваннях, але вот даследчыкі кажуць, што ён фактычна больш гэтых сваіх вобразаў як бы запазычыў у іншых аўтараў. Ну, не ведаю, прынамсі это значыць, што ён іх чытаў. Вось. А мне як бы некаторыя асобныя там ягоныя моманты спадабаліся, то бок это ён фактычна такую як бы прыдумаў хрысціянскую mindfulness, калі так груба казаць, да, вось такую вот уважлівасць, таму што ён там раіць, калі вот вы есцё, там вы не павінны асалоду атрымліваць, а вы павінны, так сказаць, думаць, што вот там нейкую там уяўляць сябе там смак і пах там этой серы ў гэтым пекле, там просто вы штосьці такое, адным словам, там такое вось духовнае умершленне, так сказаць, цела і пачуццяў, это такое, ну, такі цікавая такая практыка, насамрэч, духовная, якую вось Лайола прапануе. То бок разам з гэтым практыкаваннем это ўсё было такое вельмі строгае. Дык вось ордэн, дзякуючы гэтым прынцыпам, стаў вельмі хутка расці, распаўсюджвацца, так сказаць, папа яго падтрымаў у 1540 годзе. Вось. І, так сказаць, шмат, так сказаць, пайшло нейкіх дароў, так сказаць, на падтрымку дзейнасці ордэна. І такім чынам, фактычна цягам 16 стагоддзя да канца жыцця Лайолы, які памёр у 1552, калі не памыляюся, то фактычна ордэн ператварыўся у 56-м, прабачце, у 1556 памёр Лайола, у 1552 памёр Франциск Ксаверый, ягоны сябра, з якім яны, малодшы сябра, з якім яны засноўвалі ордэн. І, значыць, атрымліваецца, што ордэн ператварыўся ў такую, ну, нехта параўнаваць з манархіяй, нехта з войскам, а вот у мяне такое ўзнікла параўнанне, што это была першая глобальная карпорацыя, кажучы сучаснай мовай. І, ў прынцыпе, яно як бы так і ёсць. То бок, нават Бёмер, да, піша, што с первого взгляда мы как будто можем сравнить генерала иезуитского ордена с современными миллиардерами. Вось, то есть кіраўніка. Ну, это потому что такая колькасць ресурсаў у яго была, так сказать, распараджэнні. И орден должен был от первого человека до последнего преклоняться перед единой верховной волей. От крайних пределов Азии до берегов Бразилии. Ну, это вот, что тычется миссионерства. Вот. Миссионерская деятельность, она была закладена в самом початку ідэі Лайолы, так, что вот ён думал только вот про магометан, вот, але ж у свеце нашмат больш усякіх рэлігій і краін, вот, у якіх трэба гэтую самую дзейнасць праводзіць. Вот. Ну, это не кажучы там про барацьбу с всякими протестантами и еретиками. Так вот, уже 7 апреля 1541 года Франциск Саверий сел на корабль в Лиссабоне с 2 товарищами, чтобы отправиться проповедовать христианство в португальских колониях на Дальнем Востоке. Эта миссия начинает собой великий завоевательный поход ордена в языческих странах. Вот. Так, это одна справа. Іншая, что, значит, в Италии орден организовал, кроме того, миссию для обращения в христианство евреев. Вось, толькі мусульман было недастаткова. Вось. І сапраўды гэта нават удалося. Вось. Таму ж Ігнацыю Лайолу. Значит, той же Франциск Ксаверий, значит, ён выкараняць іслам збіраўся, так сказать, таксама і ваенным шляхам, натуральна, то бок, ну, тады як бы несупынна ішлі войны, можна сказаць, паміж дзяржавамі. Але вось гэты вот, як бы сказаць, ідэалагічны падмурак, вось гэту ідэю, што, так сказаць, трэба падпарадкаваць свет менавіта каталіцкай веры, гэта была ідэя менавіта езуітаў.
Вось. Дык вось, як трапіў фактычна, Францыск Ксаверый, як трапіў у Партугалію, ой, Партугалію, у Індыю, так. Значыць, кароль Партугаліі яго папрасіў даслаць туды місіянера ў гэтае Гоа, так, таму што там, між каляністаў партугальскіх пачалі занепадаць хрысціянскія каштоўнасці, вось. Яны, значыць, уступалі ў сувязь з мясцовымі жанчынамі і прымалі індыйскую культуру. Ну, вось. Гэта ж не парадак, правільна? Вось. Ну, фактычна, калі мы пачытаем на 100 гадоў раней напісаныя там нататкі Афанасія Нікіціна «Падарожжа ў Індыю», у яго тое самае адбылося, але ў яго не было іншага выбару. Ён там згубіў усё свае кнігі па дарозе і, значыць, не меў нават календара, то бок яму давялося там разам з мусульманамі іхныя святы там нейкія святкаваць. Карацей, ён там попелам галаву пасыпае, што ціпа адмовіўся ад некаторых пастулятаў, значыць, праваслаўных, так, на карысць гэтых вот індыйскіх там язычнікаў, мусульманаў. Вот. Ну і тое самае адбывалася з партугальцамі, это непарадак. Папа дасылае туды, значыць, Францыска Ксаверыя. Ён, значыць, таксама іспанец. Вось, ну як не іспанец, Лайола быў баскам, у прынцыпе. Яго там вінавацілі там ледзьве не ў тым, што ён там нейкі там з нейкімі дэрвічамі там мусульманскімі там нешта это самае меў, там ад іх пераняў нейкія ідэі. Я думаю, што это ўсё такія спекуляцыі. Вось вакол ордэна наогул, вакол езуітаў вельмі шмат, так сказаць, вось гэтых чорных легенд такіх, так, якія там іх вельмі дэманізуюць, але як бы няма дыму без агню, так, з другого боку, то бок самае рознае. Ёсць моманты. Значыць, пакуль Ксаверый плыў, значыць, у Гоа, у Індыю, дык ужо ў 1541 годзе езуіты спрабуюць падняць у Ірландыі паўстанне католікаў супраць ангельскага караля Генрыха VIII. Вось. Навошта? Ну, як навошта? Ну, проста это англікане, яны проста захапілі Ірлянду, вядома, якімі метадамі вельмі брутальнымі. Вось. Гэта непарадак, так сказаць, езуіты, так сказаць, паспрабавалі стаць на чале, так сказаць, вызвольнай барацьбы ірландскіх каталікоў. Вось. Значыць, Партугалія зноў жа тым часам у 1549 годзе паклікала езуітаў у Бразілію, так. Значыць, Гішпанія тое самае паклікала ў Новы Свет іх у 1567 і гэтак далей, гэтак далей. Вось, такім чынам езуіты раз'язджаюцца, іхная колькасць расце, яны раз'язджаюцца па свеце, паўсюль пачынаюць, паўсюль, дзе, так сказаць, становіцца нага, так сказаць, еўрапейскага каланізатара, яны, так сказаць, прыходзяць з місіянерскай дзейнасцю, так сказаць, усталёўваюць крыж, што называецца. Вот. Ну, як бы, паралельна з гэтым усім у 16 стагоддзі, паралельна з гэтай іспанскай партугальскай каланізацыяй адбываецца каланізацыя расейская. Тут трэба мець на ўвазе, што ў 1552 годзе, это год смерці Францыска Ксаверія, пра якога мы потым яшчэ будзем казаць, Іван Жахлівы захоплівае Казань. Вось, праз пару гадоў яшчэ Астрахань разбурае, значыць, Сарай. І ў 1583 Ермак, значыць, перамагае хана Кучума, так сказаць, і захоплівае Нагайскую Арду. То бок пасоўванне Расіі ў Сібір наогул, як бы, у тым кірунку па сушы адбываецца вельмі, так сказаць, хуткімі тэмпамі. Вось, фактычна параўнальнымі з тэмпамі пасоўвання, так сказаць, еўрапейцаў у Амерыцы і ў Азіі. Значыць, к концу 1554 года орден иезуитов имел уже 8 провинций. Ось. Таких подразделов ихних, на якія он поделялся. Первая Индия насчитывала 12 поселений. Из них 2 было в Японии. Вторая Бразилия 5 поселений. Вось. То бок вельмі хутка, імкліва, вось, ну, за першы фактычна там 20 гадоў ад заснавання і як бы 14 гадоў ад моманту пачатку афіцыйнай дзейнасці, так сказаць, фактычна ордэн ужо як бы, ну, распаўсюдзіўся па ўсім свеце. Я лічу, што гэта, так сказаць, даволі добры вынік. Ну, а што гэта значыць? Ну вот, да, яшчэ перш чым я перайду да гэтага, я працытую аднаго вядомага, можа быць, камусьці вядомага персанажа, езуіта Антоніо Пасевіно.
Вось гэта быў такі папскі легат, вось, але не ў далёкіх там нейкіх экзатычных краінах, а ў самых што ні на ёсць вядомых нам еўрапейскіх краінах. Это значыць Швецыі, Даніі, Лівоніі, Польшчы і па выніку ў Літве. Дык вось гэты спадар Пасевіна ў 1581 годзе, ацэньваючы наогул вось першыя, не ведаю, вось гэтых 40 гадоў дзейнасці ордэна езуітаў, значит, пиша штосьці такое. Значит, поистине нам внушает надежду на лучшее тот, для кого нет ничего невозможного. Он не спосылает благодать молящимся о Царстве Божием, а в наш век в отдаленнейших странах Индии, на Западе, Востоке и Юге воздвиг повсюду на месте низвергнутых идолов знак креста и сделал так, что за незначительный промежуток времени богослужение стало вестись среди самых разных национальностей на едином латинском языке. Вось, сябры. Потому что, чему на едином латинском языке? Потому что это одиная правильная мова, так сказать, на якой, ну, вядома, там, не написаная там Біблія, это правда, але, як бы, яна, сказать, это наша спадчына Рымскай імперіі, так сказать, тому мы павінны, не трэба яе разбазарваць, вот, трэба імкнуцца да еднасці, вот, и таким чином атрымліваецца, что папскому престолу чудесным образом помогает Бог, так как то, что обозначается именем апостольского престола, он поддерживает. Он посылает своих работников, чтобы вырвать души из бездны ошибок. Вось. Вырвать из бездны ошибок и принести свет. У свет принести, значит, святло христианской веры, значит, у тым ліку не толькі там, як я кажу, экзатычныя краіны, але у прывітанне мне піша доброе утро, вельмі рады, дзякуй вам, вітанне. Значыць, але у тым ліку і ў краіны пратэстанцкія. Вось сам Лайола стварае план, так сказаць, як вярнуць ва ўлонне каталіцкага касцёла, вярнуць пратэстанцкую Нямецчыну, напрыклад. Так, значыць, іншыя распрацоўваюць пляны змагання з туркамі, ствараюць каталіцкую лігу, значыць, для того флёт вялізны, які, так сказаць, ягонай мэтай было ўварванне ў там іспанскую імперыю, і ім удалося атрымаць перамогу пад Лепанта, такая вялікая бітва, якая была вельмі шырока, так сказаць, ну, прапагандаваная, такая, шмат ухвалялі проста у тыя часы, хаця, ў прынцыпе, ў 1571 годзе яна адбывалася, хаця, ў прынцыпе, ну, палітычнае значэнне яе было не такое вялікае. У гэтым яна чымсьці нагадвае мне асабіста бітву пад Оршай, якая таксама была вельмі папулярная ў свой час, і значэнне гэтай перамогі, оно просто было, так сказаць, ну, скажем так, польскі кароль просто нават улёткі выдаваў, да, такія своеасаблівыя распаўсюджваў для того, каб паказаць значэнне і важнасць гэтай перамогі. Яшчэ бітва пад Лепанта ці пры Лепанта, яна даволі марская, як бы, бітва, ну як марская, там просто сышліся галеры, так, з абодвух бакоў і пачалі там месіцца на галерах. То бок это фактычна была такая апошняя бітва, дзе былі, так сказаць, удзельнічалі менавіта гэтыя грабныя судны, да. Ну, прычым цікава, што у турэцкіх галерах там па нейкіх звестак там сядзелі на вёслах, як рабы, значыць, прыкаваныя, ну, хрысціяне, да, натуральна, вось. А у гішпанскіх, там, венецыянскіх і іншых, значыць, там сядзелі прыкаваныя пратэстанты, галянцы ў асноўным. То есть, это было, што вось гэты, так сказаць, гішпанскі асабліва флёт, ну, тады як бы ішла вайна, ужо ў той час ішла вайна ў Нідерландах, вось, Габсбургі спрабавалі, так сказаць, падпарадкаваць зноў жа свае ўладанні нідэрландскія. Адным словам, езуіты не, так сказаць, не гублялі часу. Вось. Вайна ў Нідерландах пачалася ўжо 1568 годзе, цягнулася потым 80 гадоў. Вось, уражвае, да? Вось. У 1572 годзе адбываецца Варфаламеевская ноч, так, ноч 23-24 жніўня. 10 000 чалавек забіта, значит, во Францыі.
М, не трэба вінаваціць езуітаў у гэтым. Вось там былі іншыя фактары, так сказаць, это ўнутраная барацьба ў Францыі ішла даўно. Тым не менш, як бы езуіты, так сказаць, ну, спрычыніліся часткова, ну, прынамсі, вот нехта Эдмон Аўже быў такі ў Бардо, так сказаць, ён праз месяц пасля парыжскіх падзей, так сказаць, выступіў, ну, з натхнёнай казанню, так сказаць, сказанню, значит, у падтрымку этого. І пасля этого ў Бардо адбылося тое самае, так сказаць, забіццё масавае пратэстантаў. Вось. І гэтак далей, і гэтак далей. Э, То бок, всё гэта паступова, вось все гэтыя падзеі мне асабіста пачынаюць нагадваць вот такую вось штосьці накшталт Першай сусветнай вайны, менавіта рэлігійнай. То бок змаганне за глябальнае панаванне менавіта каталіцкага свету, менавіта Габсбургаў. Вот. І, значыць, і іхных хаўруснікаў сярод каталіцкіх уладароў, хаця не ўсе былі іхнымі хаўруснікамі, напрыклад, французы не былі. Вось там свае гісторыі. Ну, але проста вось гэта ідэалагічнае супрацьстаянне на працягу 16 стагоддзя, оно адбываецца проста паўсюль. Вось. Ну, у нас гэта кажуць, што это рэфармацыя, супрадзенне рэфармацыі, контррэфармацыя. Я думаю, што ўсё-такі першапачатковы імпульс ён сыходзіў, ну, калі верыць вот, біяграфіі Лайолы, да, што ён сыходзіў ўсё-такі аднекуль з захаду. То бок як бы эта вот вялікая ідэя, так сказать, аб'яднання ўсяго хрысціянства, яна як бы рухала шмат у чым гэтымі езуітамі, а езуіты, у сваю чаргу, мелі даволі вялікі ўплыў на тагачасных палітыкаў, калі іх так можна назваць. Вось, значыць, апагеем, так сказаць, гэтага ўсяго было тое, што ў 1580 годзе была заключаная дынастычная унія паміж Партугаліяй і Іспаніяй. То бок уяўляеце, што вот дзве каталіцкія, так сказаць, імперыі паловы свету, яны аб'ядналіся як бы ў адну. Вот Філіп II там стаў, значыць, каралём, вось вельмі вядомы таварыш, так сказаць, у гісторыі асабліва Нідерландаў. Нідерланды, так сказаць, у 81 годзе абвясцілі адразу ж незалежнасць вот пасля гэтага. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Як мы ўсе ведаем, ну, я думаю, што калі б не пратэстанты, то ў прынцыпе гэты праект ён бы як бы і рэалізаваўся. Але менавіта таму, што пратэстанты, лютэране, англікане, кальвіністы, яны проста у Еўропе супрацьстаялі са зброяй менавіта вось гэтай каталіцкай экспансіі, то фактычна як бы і гэтыя пляны як бы і не рэалізаваліся іхныя, так. Вось, то бок асабліва важная была это, канешне, параза іспанскай, так званай непераможнай армады на 1578 годзе, калі яны выплылі для таго, каб захапіць Лондан. Вот. І все мы ведаем гэтыя падзеі, там глядзелі нейкія фільмы адпаведныя, так і гэтак далей. То бок як бы, але я кажу, гэта ўсё як бы не адзінкавыя падзеі з маёго гледзяшча і не нейкія вось такія расцярушаныя проста памкненні, это проста рэальная, проста глобальная вайна паміж каталіцызмам і рэштай свету. Вось. Прычым вайна, у якой ніякія метады, так сказаць, не былі як бы немаральныя, так. У чым потым пасля езуітаў як бы абвінавачылі. Ну, напрыклад, мы ўсе ведаем, так сказаць, вось гэты the gunpowder plot. Это калі паспрабавалі, так сказаць, падарваць парламент брытанскі, так, у Лондоне. Вось это вядомы вершык, які выкарыстоўваецца там у фільме пра вендэту, да, remember the 5th of November, the gunpowder treason and plot. I know of no reason why the gunpowder treason should ever be forgot. Это як бы, ну, ангельская песня, якая пасля таго, так сказаць, калі удалося раскрыць гэтую змову і парламент не выбухнуў, так сказаць, і пачалі это самае, ну, даследаваць, хто за гэтым стаяў. І выявілася, што гэта як бы быў вынік таго, што каталікі на той момант у Англіі былі ўжо, так сказаць, незадаволеныя сваёй сітуацыяй і, значыць, былі там сярод іхных натхняльнікаў заўважылі ў тым ліку езуітаў, так. Вось, і аднаго з іх нават яны потым пакаралі смерцю за тое, што ён іх як мінімум не спыніў, так. Вось. Ну і песенка вот эта працягваецца там, што там a rope to hang the Pope. Вось, то бок як бы, вот. Але гэта не адзінкавы выпадак насамрэч, то бок як бы палітычны
замах на жыццё, ён як бы потым практыкаваўся як бы даволі інтэнсіўна, як бы і Францыі некалькі разоў былі замахі і гэтак далей, гэтак далей. То бок, зноў жа, вайна ёсць вайна. Такім чынам, раз амбіцыі езуітаў распаўсюджваліся на ўвесь свет, то яны, в прынцыпе, не маглі не распаўсюджвацца і на нашу частку свету. Маецца на ўвазе на тэрыторыі польскай кароны Вялікага княства Літоўскага, пра што я, ў прынцыпе, ўжо, так сказаць, сказаў і намякнуў, таму што быў на гэтых тэрыторыях, так сказаць, папскі легат, прызначаны Антоніо Пасавіно. Але гэта асобны такі раздзел нашага, так сказаць, сённяшняга стрыма, таму мы перад тым, як перайсці да тэмы езуітаў у Беларусі, мы вып'ем чайку. Чаёк, між іншым, таксама ў Европу езуіты привезли сябры, каб вы, так сказать, не расслаблялись. И не думали, что это все жарточки. О, прекрасно. Насамрэч, без чаю такие, ці просто без питва, думаю, такие речи рабіць нереально, потому что вельмі цяжка доўга размаўляць. Значит, что у нас у ВКЛ на той момант? У ВКЛ, значит, адбываюцца вядомыя нам падзеі. Люблінская унія 1569 года паміж каронай і княствам. Чыста палітычная, ніякіх там тых самых ідэалагічных нейкіх подбівак не трэба, напэўна, шукаць. Але што цікава, што менавіта ў тым жа годзе, 1569 годзе, значыць, віленскі біскуп Валерыян Пратасевіч запрашае езуітаў у Вільню. І фактычна мэтай з'яўляецца, натуральна, умацаванне дзяржавы. Што это значыць? Гэта значыць барацьба перадусім з усякімі пратэстантамі, а ў перспектыве і з усякімі праваслаўнымі. Адным словам, з усякімі хрысціянамі, якія неправільныя. Хрысціяне, з гледзяшча каталіцкага касцёла. І, значыць, сапраўды даволі вялікія поспехі езуіты ў гэтым контррэфармацыйным, так сказать, руху дасягаюць. Адзін з самых такіх ранніх поспехаў, это яны не ў Вялікім княстве адбылося, але значыць, гэта калі Мікалай Радзівіл сіротка, так, з вядомага пратэстанцкага радзівілаўскага роду, які, так сказаць, Мікалай Чорны, Мікалай Руды, это ўсё людзі, якія, так сказаць, прапагандавалі рэфармацыю, берасцейскую Біблію там выдавалі. Вы там, думаю, ведаеце гісторыю Беларусі лепш за мяне. Дык вось, ім удалося сіротку, так сказаць, угаварыць вярнуцца ў каталіцтва, прычым яшчэ маладога даволі хлопца, пасля смерці бацькі. Сіротка вядомы потым паломнік, аўтар тых мемуараў, такі прававерны каталік. Усё жыццё. Это адбылося ўжо ў 1566 годзе. Пётр Скарга, вельмі вядомы дзеяч, так, царкоўны польскі. Ён, так сказаць, паехаў у падарожжа ў Еўропу, у Рым, і недзе там ён уступіў, яго там адлавілі, я так разумею, і уступіў у езуіцкі ордэн. Чаму было не уступіць, калі я думаю, што ягоныя ўласныя погляды і погляды іхныя супадалі і задачы по факту. У 1569 годзе, пасля чаго вярнуўся. У 73 годзе стаў рэктарам езуіцкай акадэміі ў Вільні. Напісаў кніжку аб еднасці Божай царквы у 1574 годзе. І гэта далей пачынаецца ўся гэтая гісторыя палемікі, так, паміж каталіцкімі аўтарамі, значыць, некаталіцкімі аўтарамі. Варта падпарадкоўвацца папе, не варта падпарадкоўвацца. Нашы гуманісты між сабою спрачаюцца. У кніжцы Саверчанкі «Аурэа медиокритас» пра гэта вельмі цудоўна напісана, вельмі шмат, так што можаце пачытаць. То бок паступова трапляюць у фокус іхнай увагі, в прынцыпе, і праваслаўныя. Праваслаўныя лічацца схізматыкамі. Схізматыкі чаму? Таму што яны якраз не прынялі Фларэнтыйскага сабора, Фларэнтыйскай уніі. І, так сказаць, адпалі. То бок
трэба нейкім чынам з імі, так сказаць, змагацца. Вот, там у 1573 годзе, калі былі выбары караля, стала такая цікавая сітуацыя, там была адна прамаскоўская партыя. Эта прамаскоўская партыя падтрымлівала, я ўжо не памятаю, хто яе ачольваў, яна падтрымлівала Івана Жахлівага, так сказаць, маскоўскага цара. Быў ён тады царом ужо абвешчаны? Напэўна, быў, таму што ён здабыў ўжо тады казань Астрахань, я думаю, што так. Вось. І, значыць, прапаноўвалі яго ў якасці, так сказаць, караля Рэчы Паспалітай, і ён фактычна пагадзіўся. Але была адзіная ўмова, што ён павінен, так сказаць, прыняць унію, так сказаць, фларентыйскую. То бок, ну, перайсці фактычна ў каталіцтва пад юрысдыкцыю, так сказаць, рымскага папы. І такое адчуванне, што ён быў нават не супраць. То есть, але проста па выніку там перамог Генрых Валуа, і адным словам не выбралі Івана. Вот. А калі б тады выбралі Івана нашага дарагога, ну, хто ведае, ці называлі б мы яго жахлівым да сённяшняга дня. Можа быць і не. Вось. У любым разе, пасля таго, як Генрых уцёк, значыць, каралём стаў Стэфан Баторый, а шчыгульную опеку оточил Баторый закон езуитов. Ну, моя польская это просто жах, это история сама по себе. Я думаю, что какие-нибудь езуиты там меня уже давно там інквізіцыя там я просто ніколі фактычна апрача пісьмовых тэкстаў як бы з польскай мовай не сутыкаўся, таму прашу прабачэння зноў жа. Вось, адным словам, але праўда тая, што Баторый сапраўды быў такі яры каталік. Ну, чаму ён быў яры каталік? Таму што, ну, ён все-таки можа быць як мадзяр па паходжанні, ён уже, так сказаць, меў справу з асманамі у свой час і, натуральна, так сказаць, был такі як бы шчыры вернік, што называецца, так. Горлівы католік. Яго вінавацілі, значыць, в этой рэлігійнай неталерантнасці якраз Баторыя, так. Ну, але пры гэтым тут прыводзяць некаторыя факты, што ўсё-такі часам быў ён нейкі, ну, не ведаем, але факт той, што ён вельмі спрыяў езуітам, так. Ён, значыць, засноваў калегіі езуіцкія ў Полацку, у Рызе, у Дорбце, Горадні, у Нясвіжы, так, пры ягоным жыцці. Вот. Ну, ён наогул для Рэчы Паспалітай Стэфан Баторый зрабіў вельмі шмат карыснага. Это натуральна як бы так, таму што ён фактычна перамог Івана Жахлівага ў Лівонскай вайне. Вось. Ну і 1 апреля 1579 года, ну, такая дата цудовная, он выдал привилей, согласно которому учрежденная в 1570 году в Вильне иезуитская коллегия преобразовалась в Академию и университет Виленский Общества Иисуса. Alma Academia et Universitas Vilensis Societatis Jesu. Ну, одним словом, фактично нема сумневу, што як бы калі б не Баторый, то як бы, ну, напэўна, распаўсюджанне як бы дзейнасці езуітаў, ну, не настолькі было б хуткім, імклівым у нашых краях. Вось, але ягоная пазіцыя была именно такая. Вось што цікава, значыць, у тым ліку, як уже згадана, ён заснаваў і полацкі езуіцкі калегіум, нясвійскі езуіцкі калегіум, пасля узніклі ў Пінску, у Бабруйску, яшчэ ў іншых месцах. Вось. А што цікава, мне ўдалося тут у гэтых пошуках натрапіць на успаміны, такія нататкі, значыць, італьянскіх езуітаў, якія якраз прыехалі ў Вялікае княства Літоўскае з місіяй, вот, у 1571 годзе, вось, асабіста сустракаліся са Стэфанам Баторым. І, значыць, ну, это просто я назвал эту, так сказать, историю все, что это невероятные пригоды итальянцев, так сказать, у Белоруссии, вот, и потом у России. Вот, потому что они сапраўды были довольно итальянцы. Чему? Потому что як бы фактично уже
цэнтр дзейнасці ордэна якраз тады ўжо робіцца Рым сам па сабе, і там меншая колькасць гішпанцаў і партугальцаў у ім, а расце ўплыў і значнасць італьянцаў. Так што вось основатель иезуитской миссии в Китае, организатор миссионерской церкви в Японии, основатель великой миссии иезуитов в Мадуре, творцы иезуитского государства в Парагвае. Все без исключения итальянцы. Вось. Дык вось такія італьянцы, пра якіх мы ўжо казалі. Адзін з іх это Антоніо Пасевіно, значыць папскі легат. Ён высланы у нашу частку Еўропы, так сказаць, каб туды, так сказаць, пільнаваць інтарэсы рымскага касцёла. Так, спачатку ў Швецыю ён едзе, перамовы вёў, каб шведы, так сказаць, адмовіліся ад лютэранства, вярнуліся да каталіцызму. Вось гэтага не ўдалося, але ўдалося атрымаць, так сказаць, у сваё выхаванне караля Жыгімонта, будучага караля Жыгімонта Вазу, так, Жыгімонта III Вазу. То бок менавіта Пасевіно, Антоніо Пасевіно быў ягоным настаўнікам. Вось. Это было ў 1578 годзе. Пасля гэтага ягонае падарожжа ў Швецыю. Пасля Швецыі ён прыязджае праз некалькі гадоў у Вільню. Значыць, разам з ім прыязджае Джованні Паоло Кампана, вельмі таксама значны персанаж, таксама аўтар нататкаў падарожных, вось, з якіх мы потым будзем яшчэ цытаваць. І такім чынам яны, значыць, у Вільні, глядзяць ужо, так сказаць, это заснаваны, так сказаць, універсітэт, але прывозяць туды кніжкі, значыць, як піша Кампана, значыць, што Пасевіно пакінуў у Вільні рассаду. То бок нямецкія, польскія кнігі, а таксама сімвалы веры, надрукаваныя ў Рыме на арабскай мове. Вось, немалую колькасць якіх ён дзеля татараў прывёз з сабою. Аднойчы мы, ці нашыя нашчадкі, пажнуць плады гэтага. Это піша якраз Джованні Кампана у сваіх нататках 1571 года. То бок, таксама ён там згадвае, што там былі нейкія рускія кнігі ўжо ў Вільні надрукаваныя на тот момант. Рускія кнігі, гэта значыць, што мы ведаем, хто у Вільні друкаваў, значыць, хрысціянскія кнігі, пераклады, да, на рускай мове, да, Францыск Скарына, што то бок друкарскі станок ужо існаваў тады ў ВКЛ, вось, нешта выдавалі, тым не менш езуіты прывозяць нешта сваё. Вось, Пасевіно той жа піша, што нібыта ніхто не займаўся перакладам хрысціянскіх кніг на рускую мову. Вось, маўляў, няма там ніякіх знаўцаў лаціны, грэцкай, старажытнай, гебрайскіх і так далей. Адным словам, цёмныя абсалютна ў нас тут людзі. Вот, трэба ім это ўсё вазіць аднекуль, вот, ці ўжо там на месцы перакладаць, дапамагаць ім перакладаць это ўсё на сваю мову адпаведна. То бок, тое, што 50 там ці колькі гадоў да яго быў такі Францыск Скарына, відавочна, ўжо ў Вільні забылі, вось, не ведалі. Але галоўнае, зноў жа, галоўная мэта гэтых двух езуітаў – гэта Масква. Вось, яны ведалі нейкім чынам, што ў гэтым самым 73-м годзе Іван Жахлівы выказваў такую гатоўнасць прыняць каталіцкую веру пры умове, што яму, так сказаць, дадуць карону польскую і літоўскую, так сказаць, і яны вырашылі, што гэтым трэба скарыстацца, што пакуль Іван Жахлівы жывы, а ён ужо быў, так сказаць, у такім, значыць, у старасці такой даволі, вось, што трэба з ім паспець размаўляць і пад гэтую справу, так сказаць, Маскву ўсю навярнуць у каталіцтва. Выдатны план, значыць, вось яны параліся з Баторыем, а якраз тады ішла ўсё яшчэ Лівонская вайна, Баторый, так сказаць, акурат вызваліў Полацк і збіраўся ўзяць у аблогу Пскоў. То бок, уласна кажучы, піша там Кампана, што мы вельмі ўдзячныя каралю, таму што, звычайна у той бок у Маскву нікога не пускаюць нават у мірны час, а тут вайна ідзе, а ён нам даў дазвол, проста суправаджэнне для таго, каб мы праехалі да самай рускай мяжы проста і прыехалі да этого цара Івана. Адным словам, вось, выязджаюць яны з Вільні ў Дзесну спачатку. Пасевіно
пераконвае дарогай, гутарычы з Баторыем, вядзе перамовы наконт таго, што ў Кіеў трэба прызначыць каталіцкага біскупа, і што ва ўсіх гарадах найвышэйшыя службовыя асобы павінны быць каталікі. Это піша Кампана. Вось, значыць, ягоны спадарожнік. Вот, яны там вядуць розныя гутаркі з рознымі людзьмі, значыць, да іх перыядычна пад'язджаюць усякія літоўцы, так сказаць, шляхта, якая іх суправаджае. Вось, многія з іх аказваюцца пратэстантамі, яны задаюць всякія пытанні тым каталіцкім айцам. Каталіцкія айцы езуіты іх сразу там пераконваюць, што вот вера правільная толькі адна, яны адразу там адмаўляюцца, ну, калі верыць нататкам Пасавіна і Кампаны, яны адразу гэтыя літоўскія арыстакраты адразу ж адмаўляюцца ад сваёй веры папярэдняй, ну, які, значыць, Радзівіл сіротка. Значыць, ну, адным словам, все ідзе цудоўна. Вот, ну, некаторыя, праўда, бывае, што яшчэ вяртаюцца да ташнаты, да? Ташната — это вот у расійскім перакладзе нататкаў Кампаны, яны напісаны натуральна па лаціне усе. Дык вот, значыць, ташната, это там блевотчына, это, так сказаць, это схізма. Што такое схізма? Это праваслаўная вера. То бок там нейкі біблейскі вобраз выкарыстоўваецца, што так як пёс вяртаецца да сваёй, так сказаць, ташнаты, так і яны там перыядычна, вот, все-таки, наверное, каталікі, то бывае, што вяртаюцца ў сваю, так сказаць, эту праваслаўную там веру, так? Але, ну, гэта бывае рэдка. Вот. У асноўным яны, значыць, застаюцца перакананымі каталікамі. Вось. Такая гісторыя мяне там вельмі пацешыла ў Кампаны. Вот, яно як бы ёсць, яго можна знайсці на інтэрнэце, расійскі пераклад. Вот. Значыць, гісторыя пра аднаго там нейкага знатнага літоўца, вось, якога асудзілі на кол пасадзіць, да, за тое, што ён хацеў перабегчы да маскавітаў з нейкай прычыны, так, ад Баторыя. Ну, Баторый яго, значыць, сказаў, што трэба пасадзіць на кол, вот, але ён яшчэ паспеў пагутарыць з езуітамі перад пакараннем, вось, і перайсці ў каталіцтва. Вось, і праз гэта езуіты, там, біскупы, значыць, все-таки ўдалося выпрасіць у караля Баторыя, каб памянялі пакаранне пасаджэння на кол за адсечэнне галавы. Ну, такім чынам яму адсеклі галаву, а слугу ягонага, якога таксама хацелі пакараць смерцю, дык наогул за тое, што ён перайшоў каталіцтва, наогул адпусцілі. Вот. То бок, як бы, місія гуманітарная, як бы, відавочная. Вот. Ідём далей. Значыць, то бок так, і відавочна, што вот эта краіна, вось гэтая Літва, яна нейкая сапраўды як бы на той момант яшчэ ў 1581 годзе як бы слабавата як бы каталізаваная, вот, што не толькі ўвесь час да іх вот гэтыя літоўцы нейкія пад'язджаюць нейкімі дзіўнымі пытаннямі, вось, але як ён піша Кампана, што літоўскі сенат менш чым на 1/6 частку ўсяго складаецца з каталікоў. То есть, як бы уяўляеце, да? Ну, это маецца на ўвазе, значыць, Сойм, так, Вялікага княства літоўскага, ён як бы у ім толькі каталікі то менш за 1/6 частку. Як такое можа быць? Як бы, ну, это ж неправільна. Вот, гледзячы, так сказаць, нашых сяброў езуітаў. Вот, такім чынам яны караля па-ўсякаму, так сказаць, угаворваюць, каб ён іх працягваў падтрымліваць. Кароль, там, нягледзячы на вайну, абсалютна, там нават апісваецца ў Кампаны сам момант, калі ён засноўвае полацкі езуіцкі калегіум. Яны проста па дарозе, значыць, у Вільня Дзесна Полацку спыняюцца, там, начуюць, там, нешта, у іх там это самае, у нейкай вежы, там, цячэ дождж, і наогул просто вот ніяк так это не шанцуе, значыць, это самае, наогул яны апісваюць эту краіну, эту Беларусь, это просто, ну, жах нейкі там просто, і паўсюль нейкія разбойнікі, там просто не прайсці, не праехаць, дарога абы што, там, людзей мала, як бы, нейкіх там прыпасаў трэба вельмі шмат з сабой весці, таму што іх потым не знойдзеш, ну, і гэтак далей, гэтак далей. Усе гэтыя там крэпасці неяк выглядаюць так неяк, ну, падазрона просто, нават там это самае, спаць немагчыма. Ну, наогул поўны трындзец, вот, патрэбная нейкая цывілізацыя, к урэшце прыйшла, вот, і вось, значыць, там просто ў Полацку на месцы, это самае, кароль засноўвае проста гэтую езуіцкую калегію. Это што значыць? Што? Ён проста адлічвае са свайго, значыць, ваеннага бюджэта 1000 флярынаў, так, як піша Кампана, вось, і дае проста, вось, калі ласка, заставайцеся тут, жывіце, будуйцеся, так сказаць, рабіце, што вам трэба, я пайшоў далей, мне, так сказаць, мне трэба ваяваць у Пскове. Вось, то бок, як бы, ну, Кампана это вельмі ацэньвае, таму што, як бы, ну, мог бы этого і не рабіць тэарэтычна Стэфан Баторый, так, але ён робіць менавіта таму, што ён ідэйна перакананы вернік, вот, каталіцкі. Ну што ж,
Ідём далей. Наогул ён проста, наколькі ён яму ўдзячны за тое, што як я казаў, за тое, што ён дазволіў ім праехаць, вось Кампана піша у расійскім перакладзе. Ведь на протяжении многих лет апостольский престол нередко пытался вступить в такие переговоры с государем московитов, которым, не знаю по какой причине, всегда раньше мешали литовцы, и которые они даже останавливали. Вось. То бок вельмі важная миссия ўспрымаецца тое, што значыць, маскоўскія хрысціяне, сказать, праваслаўныя, ну, канкрэтна маскоўскі цар, што яны прымуць каталіцтва. Вельмі важны момант, вялікая такая мэта. Это было б, конечно, грандыёзным поспехам для гэтых езуітаў. Таму вот яны да гэтага так імкнуцца. Вось, значыць, Пасавіно у сваіх нататках, зноў жа, падарожных 1981 года, калі яны едуць на перамовы, значыць, з Іванам Жахлівым, значыць, дае таксама адно з вызначэнняў фактычна Беларусі. Вот. Ён не згадвае там канкрэтна белае, вось, але ён напісвае, што это Русь, якая знаходзіцца пад уладай польскага караля, вось, і што у іх вельмі падобная мова да мовы маскавітаў, вось, і што гэтых людзей можна было б нейкім чынам скарыстаць, калі б яны навярнуліся ў каталіцтва, то іх можна было б скарыстаць для таго, каб навярнуць потым гэтых маскалёў, так сказаць, у каталіцтва. Вот, што піша Пасавіна. Значит, это ўжо пасля таго, як ён сустрэўся з Іванам Жахлівым, вёў там з ім перамовы, это самае. Ён, дарэчы, піша, што Іван Жахлівы не такі жахлівы, як яго малююць, нашмат такі больш мілы чалавек, ну, уже, так сказать, у старости, вот, можно сказать. Так вот, он кажет, что если бы папы, занявшись этим делом, не довольствовались только созывом соборов, отсылкой одного человека или письма, но теми разными способами, которые всегда были свойственны легатам и апостолам Христа, продолжали дело упорно и постоянно, и позаботились, чтобы Русь, которая принадлежит польскому королевству, впитала католическую веру. А это можно было сделать даже легко, так как польские короли давали привилегии греческим епископам, если они приняли решение Флорентинского собора. Тогда мы имели бы уже как бы очень крепкое орудие, которое смогло бы применяться для покорения московской схизмы. Однако мы выпустили из рук эту часть Руси, хотя она и ближе к папской области, и дело более чем надежное начато не с той стороны. Вось якая ідэя, то бок, у сяброў езуітаў. То бок, як бы, гэтая частка Русі павінна быць першай, так сказаць, навернутая ў каталіцтва для таго, каб стаць зброяй, важнай для, так сказать, навяртання Москвы. Московия, по традиции, чрезвычайно зависит в делах религии от Руси, находящейся под властью польского народа. Совсем недавно московские епископы утверждались киевским митрополитом русской веры. Поэтому будет очень важно для обращения Московии, если епископы или владыки Королевской Руси присоединятся к католической церкви. Следовательно, нужно серьезно подумать, не напишет ли ваше святейшество дружелюбные бревы к этим владыкам, а их 8, считая находящегося в Вильне митрополита, которым их доставит какой-нибудь богослов. Я не называю никого по имени, ну так это, намекая на себе. Так, пусть ваше святейшество призовет их познать истину и сообщит обо всем, чего они могут ждать от апостольского престола, и что могло бы быть предоставлено им как детям от отца и пастыря Вселенской Церкви. Следствием этого будет то, что, узнав об этих планах и получив при этом благочестивые книги о религии, а их я позабочусь издать в Вильне по-русски, они станут лучше разбираться в делах религии. Некоторые русские князья, а кое-кто из них уже обратился к католической вере, с распростертыми объятиями примут благость Святого Престола. Когда мы ехали через Королевскую Русь в Московию, вот она назва, так сказать, Белоруссия сегодняшняя, Королевская Русь, ехали через Королевскую Русь в Московию, некоторые знатные люди, отставшие от своей схизмы, доверительно говорили с нами. Ну так, это подтверждает и Кампана. У своих нотатках я про это указал. Вось. И если все то, что они почерпнули от нас, будет высказано когда-нибудь схизматикам, это будет иметь очень большое значение для их обращения. Некоторые князья, как, например, в Остроге и Слуцке, имеют типографии и школы.
Ну, Острози — это значит острожские, так, православные магнаты литовские. Значит, имеют типографии и школы, в которых поддерживается схизма, то бок православие. А во Львове, кроме католического архиепископа и русского владыки, есть армянский епископ со своими армянами. И чтобы не пришло к ним из католической веры, это с Божьей помощью могло бы дойти до самой Армении. Ось, то бок далей, хутчэй, вышэй, мацней, то бок як бы не спыняюцца яны у, так сказать, у распаўсюджанні сваёй ідэі, сваёй веры. Вось там идем далее, что называется. Великий князь Московский никому из своих не позволяет уезжать за границу для изучения наук. И, вероятно, в дальнейшем он будет поступать еще строже, если услышит, что это можно сделать в Литве. Ну, то бок, что в Литве уже есть университет, там, коллегиумы иезуитские и так далее. Что это можно сделать в Литве, с которой он или воюет, или испытывает к ней постоянную неприязнь. Вот. А, Я сказал бы, что меньше трудностей для дела могли бы доставить семинарии прежде всего в Вильне или Полоцке для русских из Королевства Польского. Русские из Королевства Польского — это знову же белорусы, так отрымліваецца. И для тех, которые были взяты в плен в Московии на войне за последние 3 года. А тех, кого можно было бы вывести из Москвы, можно послать в Оломоуц или Прагу, в папские семинарии, где благодаря родству тамошнего языка с русским они гораздо легче могли бы усвоить в достаточной мере науки. То бок, зноў жа, чэшская мова для яго італьянскага вуха, так сказаць, яна нагадвае расейскую. Вот як дагэтуль, в прынцыпе, яму і мова, так сказаць, каралеўскіх гэтых русінаў, так сказаць, у Вялікім княстве нагадвала таксама расейскую. Вот. Ну, і это самае. Дык вось, трэба зрабіць, напэўна, паўзу. Это все я цытаваў з нататкаў Кампана і Пасавіна, вось гэтых двух езуіцкіх пасланцоў. Пасавіна быў кіраўніком місіі, а Кампана быў ягоным сакратаром. Так вось пытанне ўзнікае: навошта ім далася вось гэтая Масковія? Навошта ім гэта Арменія? Не ведаю, навошта ім гэта ўсё? Так, зараз патлумачу. Дык вось навошта. Зараз працытуем Кампану. Дык вось Кампана піша: Треба, значит, навернуть Московию у католицтва, дабы также и Азия, граничащая с Московией, подклонила бы шею под сладчайшее ярмо Христа. Вось, сябры. Тому что наши браты, иезуиты, про их, значит, пишет, доселе были вынуждены путешествовать к индийцам и в область китайцев через крайнюю часть страны испанцев и Западное море в сторону Антарктики мимо антиподов. Что называется, пойди и разберись. Что это означает? Что, значит, иезуиты вымушены были подорожничать до индейцев и китайцев через крайнюю часть страны испанцев и Западное море в сторону Антарктики мимо антиподов. Ну, по факту это означает только одно, что в 1565 году испанцы завоевали Филиппины. Вось. Это адбылося вельмі цікава, тому што па ідэі Філіпіны яны наогул належаць у той частцы света, якую папа аддаў партугальцам. Але не факт. Хітрыя іспанцы ўзялі на ўзбраенне, так сказаць, зноў жа тэорыю Каперніка пра круглую зямлю. Як ёсць тэорыя пра пляскатую зямлю, так была тады тэорыя пра круглую зямлю. Яна была яшчэ не ўсімі далёка прынятая. Вось, той жа царквой яна даволі доўга аспрэчвалася, як мы ведаем з гісторыі пра Галілея там і іншых. Вось, але, так сказаць, іспанцы подумалі: ага, але ж гэты мерыдыян, па якім падзялілі ту самую зямлю, ён жа ідзе, так сказаць, вакол усёй зямлі, то бок ён і з іншага боку павінен праўляцца. І яны, так сказаць, калі ўбачылі, яны сказалі: ну дык гэты мерыдыян фактычна ён ідзе міма Філіпінаў, то бок Філіпіны это яшчэ нашы. Вот далей там уже там ваши, там Индонезия, Япония, там не ведаю што, вось, Макао, это ваше партугальскае, а вось Філіпіны наша іспанская. Ну, такое там не зусім геаграфічна адпавядае, але факт быў той, што сапраўды Філіпіны у гонар Філіпа II, зноў жа такі, Габсбурга, названыя ў 1565 годзе, адкрытыя. Там датуль быў нейкі, я не ведаю, шаманізм, штось такое, вот, адразу пачалася каталізацыя.
Вот, і падпарадкоўваліся Філіпіны даволі доўга як бы Мексіцы, то бок Мехіко ў Новай Гішпаніі, так, альбо нават у Ліме, здаецца, там дзе было каралеўства Перу, я ўжо не памятаю дакладна, якая там была субардынацыя ў гэтых всех іспанскіх віцэ-каралеўствах, вот, але факт той, што плавалі праз Ціхі акіян фактычна на Філіпіны. Дык вось пра гэта якраз і піша Кампана, что мы вынуждены путешествовать к индийцам в область китайцев через крайнюю часть страны испанцев. Крайняя часть страны испанцев – это Испанская Америка. И Западное море в сторону Антарктики, то бок это на поўдзень. Западное море – это Тихий океан, то бок на поўдзень в сторону Антарктики, паўднёвую паўкулю, мимо антиподов, ну, меркавалася, што там жывуць нейкія антыподы, тады Аўстраліі яшчэ не ведалі, значит, і такім чынам ён кажа, што нам даводзіцца, значыць, падарожнічаць у Індыю, Кітай праз Філіпіны, праз гішпанцаў. Вось. А тут, так сказаць, з іншага боку, калі зямля ўсё ж таки круглая, то з іншага боку, так сказаць, можна хутчэй дабрацца да Азіі праз Масковію, да? Таму што як бы Масковія мяжуе з Азіяй. Вот. По Волге через Астрахань и Казань владение этого государя российского, так сказать, московского, до Персии и Каспийского моря, двигаясь гораздо более коротким и безопасным сухопутным путем, идущим под Арктикой на восток, под Арктикой, ну, по полночной полукуле, явиться навстречу другим нашим братьям, трудящимся в тех краях, значит, у Индии, у Китая, и пожать им удивленным и обрадованным руки, а равно и подать помощь в их святых трудах. Вось. Вось яна мэта сапраўдная, сябры. Каб так сказаць, зноў жа тая самая вся эта іхная Індыя і той самы ўсход далёкі, вось, і такі прывабны, каб ён, так сказаць, адкрыць да яго новую, так сказаць, дарогу, новы шлях праз Масковію, вось, і каб там якраз все-таки гэтых самых паганцаў-язычнікаў паспрабаваць навярнуць у правільную веру. Вось, і тады, маўляў, не толькі там гішпанскія, італьянскія, партугальскія езуіты, але як бы браці з захада, але тады і славянскія, нямецкія езуіты змогуць спрыяць распаўсюджванню хрысціянства ў Індыі. Вось. Ну, это вось такое было абсолютно неверагоднае падарожжа гэтых двух італьянцаў. Значыць, выніку яно асабліва не прынесла, таму што Іван Жахлівы, так сказаць, ну, мір ён падпісаў з Баторыем, вось, Пасавіно быў пасрэднікам там у гэтым, але, так сказаць, каталіцкую веру, вядома, Масква не прыняла па выніку, вось, Іван Жахлівы памёр, але, так сказаць, ну, это ўсё не спыніла. Далейшыя гісторыі мы як бы ведаем. Вось, что пишет Бёмер с этой нагоды? И он пишет, что Батория превзошел Сигизмунд III, король иезуитов. Во время его царствования настоящим властителем двора был иезуит Петр Скарга. Друзья и ученики иезуитов заполнили сенат, епископские кафедры и суды. Вся высшая администрация стала католической. Вось. Некатолическое дворянство восстало против этой системы, но успеха не добилось. То бок, по факту, як бы при гэтых каралях Баторы и Жыгемонце Вазу фактично адбываецца каталізацыя. Это ў іншых частках света была каланізацыя. А тут адбываецца з нашага гледзяшча перадусім як бы каталізацыя спачатку самой Польшчы, як бы польскай кароны, таму што там таксама хапала пратэстантаў і ўсіх астатніх. Вось. А пасля і Вялікага княства Літоўскага. Вось. У 1596 годзе падпісаная Берасцейская унія. Вось. Ну і по факту як бы это вось заканчваецца вось гэтая вот залатая эпоха вот этой ўсёй рэлігійнай талерантнасці, якую там славіцца там ВКЛ, што, маўляў, там розныя те самыя, ну, што значыць розныя рэлігіі, там не толькі там былі крымскія татары, так, там яўрэі, вось, якіх там Вітаўт запрасіў, да, ці хто ўжо. Але пратэстанты ў першую чаргу, так, самыя розныя там накірункі, это была такая, ну, плюс, вядома, праваслаўная. Вось. Але гэта ўсё, так сказаць, сыходзіць на нішто памалу. Вось. І як бы вынік як бы дзейнасці як бы ну вот езуіцкага ордэна ён сярод іншага такі, што вось калі надыходзіць, так сказаць, у Маскве ўсё-такі там спробы
падпарадкаваць Москву, там са свайго цара паставіць. Гэта вот тое, што ў расійскай гісторыі называецца смутнае время, вот это ўсё адбываецца. Тут нават не мае сэнсу разбіраць. Вот, але ж цікава, што Бёмер, так сказаць, таксама ён падкрэслівае ролю езуітаў тым, што яны вот выхоўвалі этого Гришку Атреп'ева, там, ну, карацей, мелі свой уплыў, так сказать, ну, апрача ўплыву на самого польского караля, якого падбухторвалі да ўсіх гэтых ідэй. Вось, что як бы таким незапланаваным эффектом этого всего это было тое, что у расейцаў, так сказать, у маскавітаў з'явілася нацыянальная самосвядомасць. Это пишет Бёмер, да? Он, значит, если до этого момента почти нельзя было говорить о чувстве национального самосознания русских, то теперь это чувство проявилось с огромной силой, приняв в первое время характер фанатической ненависти к римской церкви и Польше. Вось як бы это крышачку што да пытання, так сказаць, карысці рэлігійнага фанатызму, так сказаць. Ну, уяўляеце, да, што прыехалі нейкія людзі, як бы, якія асабліва мясцовых, так сказаць, сітуацый не ведаюць, там, для якіх там што адна мова, што другая, гучаць аднолькава, так сказаць, што проста ім патрэбна проста, каб это было каталіцтва, таму што іх там чакае Індыя, разумееце, Кітай, то бок як бы, ну, вот так вот, галопам па Еўропам, вось, і па выніку, ну, знаходзяцца людзі, якія, як бы, так сказаць, так, это веруюць, падтрымліваюць гэтыя ідэі. І вось, але гэта зноў жа паўтаруся, это не таму, што там хтосьці вот прыдумаў там канкрэтна зрабіць там для, не ведаю, там для Беларусі такі падарунак там, да, в этом сэнсе, ці там для Польшчы, ці яшчэ для кагосьці. Вот, а просто таму, што гэта была часткай глобальнага пляну проста, у рамцы якога як бы, ну, такая вот жахлівая тэорыя змовы проста, якую там, не ведаю, мяне там зараз это сам можна абвінаваціць у тысячах, так сказаць, вось гэтых, ну, тым, што я так паддаўся, так сказаць, пратэстанцкаму гісторыку і вот, так сказаць, прыняў ягоную версію, але насамрэч, я могу сказаць, што факт таго, што вот я як бы, ну, перайшоў будызм і стаў глядзець на гісторыю, так сказаць, хрысціянскіх краін і цывілізацый крышачку па-іншаму, фактычна, ну, яно ўжо мяне да гэтых высноў як бы самога прывяло, таму што калі вы на это паглядзеце іншымі вачыма проста збоку, вы проста ўбачыце, што там ёсць нейкая такое ўнутраная нейкая барацьба паміж рознымі, так сказаць, фракцыямі, умоўна кажучы, так сказаць, хрысціянскага свету, і вы як бы вы ў гэтай барацьбе нікога не падтрымліваеце. То бок, як бы, это не значит, што вы там цалкам аб'ектыўныя, таму што ўсё-такі як бы паходжаннем, так бы, мы людзі, так сказаць, захаду, так, але пры гэтым як бы, ну, нашмат прасцей некаторыя факты проста, ну, прызнаць такімі, якімі яны ёсць. Ну, мне так здаецца, мне так хочется про себе думать, да? Вот. Кожнаму з нас хочется про себе думать, што мы вельмі такія аб'ектыўныя, абазнаныя і так далей. Вось, ну, прынамсі, я кажу, на падставе некаторых крыніц, як бы некаторыя людзі таксама маюць такое меркаванне і пацвярджаюць гэты падыход. Вот. Адным словам, што было, значит, как пишет Бёмер, протестантский наш лютеранин, значит, в Европе нет ни одной страны, которую ученики Лойолы не попытались бы покорить. Не менее удивительной, чем эта предприимчивость, является та настойчивость, с которой боролась эта армия, та храбрость, с которой она бросалась в самые опасные предприятия. Вот, то бок вот это вот уздым, так сказать, такая пассіянарнасць, якая, так сказать, стаяла за этой экспансіяй. Тым не менш, трэба сказаць, што крытыка такога падыхода, в прынцыпе, крытыка езуітаў, крытыка вось гэтай ўсёй экспансіі, ўсяго этого, так сказать, прадпрыемства, вот, яна прыходзіла ўжо, так сказать, пачала прыходзіць з уласных шэрагаў. Ну, па-першае, там как бы это была перадусім крытыка унутранага, так сказать, ладу, які, так сказать, сістэмы, так, якая была ў ордэне. Вось, это у 1599 годзе, значит, падрэ Марыяна, такі іспанскі езуіт, напісаў кнігу «О недугах общества Ісуса». Вось, дзе ён крытыкаваў занадта абсалютную якраз уладу вось гэтых генералаў, так сказаць, якія часам не разумеюць якраз вот лакальных праблем, вось, і вельмі, так сказать, кіруюцца нейкімі сваімі ідэалагічнымі, так сказать, выкладкамі, так, у сваёй палітыцы. Вось, узнікла таксама кніжка «Монета секрета», значит, на лаціне напісаная, это, значит, такі памфлет, такая сатыра на езуітаў, значит, якая парадуе іхныя ўласныя канстытуцыі ордэна, так называлася, тое, што
супер было, ну, шляхтиц, такая католиц, иезуитов, в общем, написал, анонимно, ну, вот, думаю, что нічога не было, але такое, што ён у канцы жыцця ён, так сказаць, адмовіўся ад гэтых сваіх поглядаў, зноў ну, тут цяжка сказаць, што ну, перыядычна можа быць ну, бывает, што не вытрымлівае, наш мабільнік не вытрымлівае тых всіх такіх, не менш. Розныя як бы ёсць ацэнкі, як бы, ну, натуральна, што 18 стагоддзя вельмі крытычна, з думку, значит, господствующие образованные классы, воля которых решала веру народов, были завоеваны католицизмом только потому, что орден имел своего рода монополию преподавания. В романских странах потому что иезуіты, яны асацыююцца з адукацыяй, так. Хаця, в прынцыпе, педагогікай пачалі займацца, в прынцыпе, і пратэстанты у той час, але як бы Польша сделалась классической страной школьного господства ордена на севере, как Португалия была ею на юге. Вот. Ну, вот это вот вынік, так сказать, таксама дзейнасці иезуитов. Цікаво, значит, какое воспитание, пишет Бёмер, так, какое воспитание дал Польше этот наставник? Дворянство выучилось латинскому языку и превратило латынь в обиходный язык. Ну, наколькі я абіходны не ведаю, але як бы факт той, што ну, можна сказаць, Польша як бы стала культурнай краінай, то бок як бы, ну, часцей стала выкарыстоўвацца лаціна. Вы нават калі вот там чытаеце там карэспандэнцыю паміж Львом Саперам, напрыклад, Язафатам Кунцэвічам, то бачыце, наколькі там каранічна, да, зроблена. То бок як бы увесь час перамяшоўваюцца словы польскія са словамі лацінскімі. То бок сапраўды лаціна вельмі моцную пазіцыю, там цэлы шэраг лацінскіх паэтаў, пра таго, што смерць Язафата Кунцэвіча праз ягонае забойства была напісана здаравенная там паэма. Ну, адным словам, сапраўды як бы это такі каталіцкі рэвайвал настае, такі лацінскі, вось. І як пісаў той жа Пасымінаў, да, вся служба хрысціянская адбывалася на адзіным лацінскім языке. Так фактычна гэта і рэалізоўваецца. Вось. При Сигизмунде III польский язык и литература пришли в упадок так же быстро, как они расцвели при Сигизмунде II Августе. Вот. Дворянство научилось ориентироваться в богословских тонкостях. Оно пришло к убеждению, что холоп-крестьянин является потомком хама и как таковой вполне законно осужден на рабство. Вот. Ну, бачите эту иронию вот, сбоку религиониста нашего протестантского. Ну, але як бы, ну, асабліва тут няма чым крыць. Па шчырасці, вот, бок ніякага асаблівага там лібералізму ў стаўленні там да сялянаў, можа быць, там параўнанні з Масковіяй, это было нешта прагрэсіўнае, але па факту як бы мы не назіраем. Значит, под поверхностным лоском новой латинской культуры польское дворянство осталось по-прежнему глубоко невежественной, дикой, буйной аристократией с очень большим самомнением. В иезуитских школах польское дворянство сделало только одно новое приобретение – варварский фанатизм. Ось, ну, тут уже, так сказать, минуточку, ну что же это такое? Это уже таки наезд зусім уже конкретный, так сказать, ну как же мы там это самое, ну, але зноў жа, давайте згадаем, так сказать, тут вся эта идея сарматызма, да, ось такого, ось от сарматызма до фанатызма один крок, плюс, так сказать, варварский, да, ну, может быть, и не, але были такие лісоўчыкі, напрыклад, лісовчыцы, да, так сказать, в гісторыі, пра якіх, так сказать, ну,
некаторыя людзі лічаць іх героямі, вось, а некаторыя людзі не лічаць іх героямі, таму што як бы, ну, это былі такія аддзелы, якіх, ну, баяліся сапраўды па ўсёй Еўропе, вось, і нідзе іх не хацелі браць, так сказаць, іх потым не маглі ніяк пазбавіцца, адпраўлялі там на службу да рымскага імператара. Карацей, як бы яны ўдзельнічалі ў войнах з Масковіяй, прычым вельмі часта правакавалі, так сказаць, там наезды рабілі і так далей, вось, без разбору, вот. Удзельнічалі таксама ў бітве на Белай гары ў складзе каталіцкіх войскаў. Это ў 1620 годзе таксама частка барацьбы з пратэстантамі, калі, так сказаць, каталіцкая ліга нанесла паразу чэшскай шляхце, і фактычна пачалася такая даволі жорсткая рэкаталізацыя, у прынцыпе, Чэхіі. Пратэстанты былі вымушаны з'язджаць у эміграцыю і гэтак далей, гэтак далей. Вось, дык вось нашы таварышы лісоўчыкі ім там дапамагалі з гэтым, ось. Потым там вярталіся па дарозе там нейкую там вугоршчыну, сённяшнюю Славакію, там жорстка там абрабавалі іх і так далей, гэтак далей. Вось. То бок людзі мыслення такого дзяржаўнага кшталту Льва Сапегі, яны, так сказаць, вот у тых жа допісах Кунцэвіча яны казалі, ну, як бы трэба асцярожней, трэба мець на ўвазе таксама і нейкія дзяржаўныя меркаванні, але проста Кунцэвіч там адказвае, там, як так, як такое можа быць, там, это самае. Вот. Трэба наадварот, так сказаць, ну, сцерагчыся там і тых самых, ну, некаторыя там аргументы даволі правільныя, там, знайшла сцерагчыся маскалёў, што яны вот упарадковваюць сабе там усіх, так сказаць. І асабліва ён там піша пра Новгарад, да, што вот там у Новгарадзе былі нейкія там нашы лацінскія цэрквы, а маскалі, так сказаць, гэта заўважылі і там, сказаць, іх там знішчылі. Ну, як бы, таксама факт, безумоўна ж, да? Вось. Ну, але як бы, ну, пакуль адбываецца, вось гэта ідзе 30гадовая вайна, якая зноў там разгарэлася з новай сілай ў 1929 годзе, таму што там пастанавілі, здаецца, рэстатуяваць нейкую маёмасць каталіцкую ў Нямецчыне. Вось, пратэстанцкія князі пачалі яе бараніць, ці яны ўжо фактычна былі прайгралі, але, так сказаць, мала аказалася. То бок зноў вайна пачалася, у яе ўступіла Швецыя, значыць, у Нідерландах вайна працягвалася, ўсё яшчэ ішла. Вось, не толькі гэта, вайна ішла па ўсім свеце, зноў жа, глобальная вайна. Значыць, пасля таго, як Іспанія і Партугалія ў 1580 годзе, як я казаў, заключылі вось гэтую дынастычную унію, вось, галянцы гэта зразумелі, якія былі дагэтуль у вайне з габсбургамі супраць, так сказаць, іспанцаў, яны это зразумелі так, што цяпер яны могуць, так сказаць, атакаваць партугальцаў, у тым ліку, як найбліжэйшых хаўруснікаў Іспаніі, так сказаць, паўсюль, дзе яны, так сказаць, маюць. І галоўнае, што перарываць іхныя гандлёвыя шляхі, таму што, як бы, менавіта дзякуючы гэтаму магла краіна знаходзіцца ў вайне, так сказаць. Ну, вядома, што ўсе тавары, якія ішлі з усходняй паўкулі партугальскай, яны таксама траплялі ў Іспанію. Іспанія за гэта фінансавала гэтыя свае знакамітыя, так сказаць, тэрцыі, вось гэтыя вялізныя пешыя войскі, вось, якія там наводзілі жах на ўсіх, так сказаць, на Англію, у тым ліку там і на ўсю Еўропу. Вось. Ну, і адным словам, партугальцы пачалі весці такую вайну на моры супраць, прабачце, сказаў партугальцы, галянцы пачалі весці вайну на моры супраць партугальцаў ва ўсходняй паўкулі. Вось, якая скончылася тым, што яны фактычна потым перанялі амаль усе партугальскія калоніі, вось, у Азіі. Вельмі цікавы момант, вось, англічане тым часам, так сказаць, не ведаюць па дамоўленасці з тымі ж галянцамі, яны якраз вялі асноўную вайну супраць іспанцаў на моры ў заходняй паўкулі, як мы ўсе добра ведаем гісторыі Фрэнсіса Дрейка і іншых, так сказаць, ангельскіх піратаў, умоўна кажучы, якія, так сказаць, заміналі вось дастаўцы гэтага амерыканскага срэбра, золата у Еўропу, так сказать, на іспанскі двор каталіцкі, да? То бок, як бы, фактычна не толькі атрымалася, што паміж каталіцкімі дзвюма дзяржавамі была падзеленая цяпер ужо зямная куля, але ўжо і паміж дзвюма пратэстанцкімі, то бок галянцы і англічане. Кожны па-свойму змагаўся за тое, каб перарваць вось гэтую падтрымку, так сказать, шляхоў забеспячэння, так, можна так па-сучаснаму выказацца, для іспанцаў і для партугальцаў. Што, ў прынцыпе, дало свой вынік, так?
як вы разумееце, не толькі там англічане свае і галянцы свае калоніі адкрылі ў новым свеце ў паўночнай Амерыцы, але вельмі аслабілі іспанскую карону. Вось, а партугальскую настолькі аслабілі, што Партугалія вымушана была выйсці з гэтай вуніі. У 1640 годзе пад ціскам якраз вайны на моры супраць галянцаў яны проста пачалі змагацца за тое, каб выйшлі з вуніі, і нават была кароткая вайна. Там ўжо тады з Філіпам III, по-моему, Габсбургскім. Адным словам, дамовіліся, што Партугалія выходзіць і будзе асобна. Вот. Ну, але ад гэтага ўжо, так сказаць, галянскія напады не спыніліся, і это значыць, што як бы калоніі назад ім галянцы ўжо не вярнулі. Вось, то бок, ну вось да чаго зноў жа прыклад таго, да чаго, так сказаць, даводзіць фанатызм самы як бы розны всякі, такое вот жаданне, палкае жаданне, да, вот, выканаць нейкую сваю місію, дасягнуць выніку. Да? Ось, ва ўсіх вось гэтых індыйскіх тэкстаў, так, пачынаючы там ад Бхагавад-гіты і Дхамапады, вось, гаворыцца, што дзейнічаць трэба без нейкага, без жадання, не думаючы пра вынік, да? Без намеру. Да? Ось, это тое, што было незнаёма нашим сябрам на захадзе, і яны вот наадварот, так сказаць, вельмі, так сказаць, моцна і інтэнсіўна гэтым всім займаліся. Вот. Ну і вось пакуль шла вось гэтая усесветная вайна, вось, у нас у ВКЛ, в прынцыпе, таксама як бы людзі не адставалі, так? Значит, ну, прынамсі, калі верить Блёмеру, то вот как оно было. Иезуитские коллегии установили обычай праздновать Вознесение, разрушая протестантские церкви и грабя дома протестантов. Так, в 1606 году жертвой этого веяния, которое не встречало препятствий со стороны отцов, явилась протестантская церковь. В 1607 году протестантское кладбище в Кракове. В 1616 году богемская и лютеранская церкви в Познани. Вот. В 1637 году были разграблены дома протестантов в Кракове. Их и так далее, их и так далее. Вось. Наказания при этих погромах грозили лишь протестантам, если они позволяли себе защищаться. Вось. То бок в 1639 таксама былі сутычкі між каталікамі і пратэстантамі ў Вільні. То бок мы пра гэта неяк момант такое адчуванне, што рэшку забываем. Вось у нас гаворыцца там пра праваслаўныя брацтвы, пра нейкі такі вот супраціў гэтай вуніі з боку менавіта вось праваслаўных, там пра тое, што там казакі-налівайкі там, значит, вырваліся ў Беларусь, а ў 1648 годзе там ужо і казакі Хмельніцкага. Дарэчы, вельмі важны такі момант, вось, што менавіта казакі былі адным з такіх запорожскія, самаўкраінскія наогул, якія як бы не прынялі уніі, вот, і дзейнічалі потым на беларускіх тэрыторыях. Але мы просто часам забываемся, ну, прынамсі, я так это не звяртаў увагі, што сапраўды там была і пратэстанцкая меншасць, якая, так сказаць, таксама была не ў лепшай сітуацыі. Гэта ўсё, натуральна, потым выбухнула падчас патопу у Рэчы Паспалітай, так, як бы вылезла бокам, што называецца, такая палітыка, але як бы на той момант это як бы яшчэ не выявілася. Вот. Так вось, ідзе, уяўляеце, ідзе такое вот жорсткае фактычна змаганне вот, на ўвесь свет, а пры гэтым, значыць, у 1640 годзе выходзіць кніга да юбілею ордэна, юбілею афіцыйнага заснавання, значит, ужо «Imago primis seculi societatis Iesu». Значит, першае стагоддзе існавання ордэна, 1640. І вось яны, значыць, славяць там у этой кнізе свае дасягненні. Вот, як яны, значит, общество утверждает, что в его истории исполняются все пророчества Ветхого Завета, и что Бог засвидетельствовал его превосходство чудесами и знамениями. Оно ставит Игнатия Лойолу рядом не только с героем императорского Рима, но и с героем духовного Рима, апостолом Петром. Оно ставит его выше Юлия Цезаря, прославляет его вместе с ним святого Франциска Ксаверия, как величайших святых и чудотворцев, властвовавших над ветрами и дождем, болезнями и смертью, и так далее, и так далее. Вот, нават солнце они там спыняли, нібыта. Вот. Ну, адным словам, як бы маем у наяўнасці, так сказать, пэўную такую слепату, да, таго, што фактычна адбываецца. Вот. Тым не менш, як я казаў, 30гадовая вайна заканчваецца, і фактычна заканчваецца яна такой як бы перамір'ем, да, ў Еўропе в 48 годзе вестфальскім мірам, паводле якога такі вводзіцца прынцып «cuius regio, eius religio». То бок як бы кароль сам вызначае, так сказаць,
якая вера будзе ў ягоным каралевстве. Вот. Прызнаецца права, так сказаць, на пратэстанцкае веравызнанне вось у Еўропе. Вот. Але у Польшы яшчэ нічога нават не закончилось, таму што потоп яшчэ толькі наперадзе. Да? Вот. Ни одно государство не испытало в своем развитии языческого влияния так сильно, как Польша. Ни в одной стране, за исключением Португалии, орден не пользовался таким могуществом. Польша имела не только короля иезуитов, но в лице Яна Казимира и короля иезуита, то есть государя, который стал членом ордена еще до своего вступления на престол. Вось менавіта пры Яне Казіміре потоп як бы і адбыўся. Да? Принимая во внимание наличие миллионов православных христиан среди своих подданных, Польша более чем любое другое государство должна была строить свою внутреннюю политику на принципе полной веротерпимости. Иезуиты не позволили сделать этого. Мало того, они самым пагубным образом заставили внешнюю политику Польши служить католическим интересам. Ну, знову же, за что купил, за то и продаю, это пишет Бёмер. Вот. Совершенно неспособное осознать серьезность положения, польское дворянство позволило увлечь себя советами иезуитов и стало принимать на Украине и Литве суровые меры, вызвавшие глубокое недовольство населения. В результате вспыхнуло Великое восстание казаков 1648 года. Православные христиане Польши стали считать российского царя своим естественным покровителем. Что называется, за что боролись, на то и напоролись. То бок абсолютно не было, напэўна, такой нейкай неабходнасці ператвараць Великое княства ў такую вось монарэлігійную фактычна дзяржаву. Ну, з майго прынамсі гледзяшча, таму што мне все-таки здаецца, што такая талерантнасць, нейкая разнастайнасць поглядаў, у тым ліку рэлігійных, это каштоўнасць свайго кшталту. Калі б я так не лічыў, я, напэўна, не быў бы буддыстам, а быў бы, напэўна, езуітам. Але тады лічылі іначай. Вось. Ну, у выніку это прывяло, так сказать, да вядомага нам потопу, да, альбо, як это называецца, невядомая вайна, 13-гадовая вайна паміж Рэччу Паспалітай Масковіяй пры Алексея Михайловича Романове, якого продкі нейкія нібыта мелі там. Так, хочу сказать, что Романова продкі мелі нібыта нейкія там беларускія каралі. Значит, у выніку этой войны что там? Значит, Януш Радзівіл прапанаваў Швецыі Хаурус, так званая Кіеўская унія была. Ну, шкада, што не атрымалася, мы фактычна маглі бы жыць там, не знаю, у пратэстанцкай дзяржаве, там сацыяльныя, ведаеце, там Швецыя, там все это такі міт вялікі, адзін з такіх беларускіх мітаў, такі цікавы. Ну, на жаль, тады это не выйшла. Вывести ВКЛ со склады Речи Посполитой. Вот. Значит, Хмельницкий кинулся до шведов, Хмельницкий кинулся до московского цара, как мы все ведаем. Вось. Причем, когда он писал Романову лист, значит, Хмельницкий, он сказал, что это самое, я обещаю вам, что как только вы, так сказать, обвестите, так сказать, что мы теперь уже под вашей юрисдикцией, то одразу ж паўстануць там тысячи православных белорусцев, так сказать, так, на землях ВКЛ. То бок и яны там скинуть, так сказать, то там, что называется, польское ярмо и перейдут под вашу уладу. То бок я нешта ведаў, да, там про настроі, так сказать, у православнай прынамсі часткі ВКЛ. Вось. І зноў жа атрымліваецца, што тады як езуіт Пасавіна, ён хацеў выкарыстаць гэтае насельніцтва для того, каб яны дапамаглі яму потым каталізаваць Расію. Спачатку перайшлі, так, там у эту унію, там ці каталіцтва адразу, а потым у Расію. Так Хмельніцкі наадварот спрабуе выкарыстаць, значыць, тэрыторыю беларускую і насельніцтва праваслаўнае вось гэтай краіны выкарыстаць у змаганні супраць палякаў, так, як бы на баку маскоўскім. То бок, як бы, ну вот одно з другім. Адным словом, мяне такое ўражанне склалася, што мы, так сказаць, трапілі ў такую заварушку. Ну, у нас просто як бы гэтыя падзеі выкладаюцца, крышачку інтэрпрэтуюцца па-іншаму сёння. Мы, под уплывам, напэўна, нашай сённяшняй сітуацыі сучаснай, якого мы не адмаўляем, мы на это все глядзім крышачку як бы іначай. Прычым ужо мы на это все глядзім іначай, недзе пачынаючы там 80-х, 90-х годов, як на барацьбу захаду з усходам. Вот, як на барацьбу, так сказать, хорошей, белой и пушистой
Белой Рэчы Паспалітай, так сказать, са злыднямі, так сказать, з Мардорам, вось, з Масковіяй. Ну, як бы, ну, это такая інтэрпрэтацыя, ну, вядома, яна таксама мае права на існаванне, але я пастараюся вот зараз у лірычным гэтым адступленні, так сказать, нейкія, так сказать, мінусы таксама яе апісаць. Так, секундачку, толькі я вып'ю чайку. Абсолютно не уяўляю, як доўга ўжо ідзе стрым, але такое адчуванне, што ўжо гадзіны 2. О май гад, мы яшчэ не дабраліся. Ну, бачыце, это самае, як бы сапраўды падзяліць это на 2, это было як мінімум на 2, можна на 3 было б падзяліць. Но это была добрая ідэя, мне здаецца. Да, то бок, як бы, якія ў сучаснасці мы этого маем, просто, ну, в наступстве вот этих всіх падзеяў, з гэтай рэлігійнай вайны сусветнай, у якой мы таксама фактычна прымалі ўдзел. Пазней, чым усе астатнія. Там пазней, чым там, не ведаю, Японія ці Амерыка, там Мексіка, так, ці іншыя, вот. Але тым не менш. То бок вынік той, што як бы у беларусаў няма нейкай пэўнай тоеснасці. Да? Што вот яна як бы такая шизоідная, вось. Это у лепшым яшчэ выпадку. А ў горшым выпадку яна наогул проста арыентаваная на Маскву, так сказать, на ўсход. Вось. Чаму? Это якраз закладалася, ну, у меня такое адчуванне, што якраз закладалася тады. Да? І што як бы, ну, немагчыма адмаўляць, што, ў прынцыпе, што ў вялікай часткі беларускага насельніцтва існуе пэўны нейкі там прамаскоўскі, там прарасійскі сантымент. Мы это ўсё як бы тлумачым тым, што это ўсё вынікі саветызацыі, так сказаць, пазнейшай каланізацыі расійскай, але як бы пытанне, як бы, чаму яны былі настолькі паспяховымі, тая ж каланізацыя расійская, да, у Беларусі. Вось, значыць, адначасова пэўны скепсіс у дачыненні да захаду. Вось, ён таксама мае месца быць. То бок, як бы, такі асадачак, што называецца. Всё скончылася добра, фактычна, як бы, ну, там, па факту, як бы, у выніку там унія нават перамагла, і все вось гэта, і замірэнне нейкае прыйшло там, з той жа Масквой, як бы, я ж кажу, это вялізная эта вайна, якая там вялася просто на працягу 1,5 стагоддзя, так, фактычна, ледзь не 2, да, вялася па ўсім свеце, каталіцтва супраць усіх, можна сказаць. Але яна фактычна скончылася як бы нічыёй. Вот, нічыёй, якая па факту як бы хутчэй якую хутчэй можна разглядаць як паразу фактычна каталіцкіх краін, таму што многія з іх як бы заняпалі і сталі адставаць, так, чыста эканамічна ад астатніх. Вось, значыць, тут такі момант, што просто, ну, фактычна, тэарэтычна, ну, што, в прынцыпе, здарылася такого трагічнага, калі б яны просто прынялі просто каталіцызм, там, увайшлі ў унію, да? Ну, просто, ну, добра, ну, Расія там на 100 гадоў раней там, можа быць, стала больш такой, як бы, больш не празаходняй, а просто такой больш рэфармаванай, так сказать, заходняй дзяржавай, тое, што потым зрабіў Петр I. Ну, магло такое здарыцца, вот, то бок. Але, як бы, момант такі, што, как пишет Бёмер, да, что общество Иисуса не знало, что вера вещь свободная и не терпит принуждения. Ось, тут як бы сапраўды яны даволі як бы недалікатна часам дзейнічалі в этой сваёй палітыцы. Вось, я кажу, як бы, ну, многія як бы это як бы недооценьваюць, як бы наадварот, некрытычна пазітыўна ставяцца да гэтага, маўляў, што вот это яны прынеслі ў Беларусь, так сказать, сапраўдную цывілізацыю, так сказать, еўрапейскую. Вот, але, ну, это не зусім так, з увагі да таго, што еўрапейскай адзінай цывілізацыі ўжо на той момант не існавала, і што, я кажу, у Еўропе ішла рэлігійная вайна, а як вынік яна ішла і ў рэшце свету. Вось, то бок, праблема ёсць, да? Тут праблема ёсць якраз у сучаснасці, і я думаю, што, ну, найлепшым сведчаннем таго, што яе прызнаюць як бы ўсе, это, напрыклад, вот, літвінскі рух, да? Вот этот літвінізм, то, што называецца сёння. То есть ёсць пэўная частка людзей, якая разумее, што вот это вот беларусы, да, што вот эта рускасць у гэтым слове, это, в прынцыпе, праблема. І што вось гэтая вот прывязанасць на Масквы і праваслав'я, яно это просто вот, ну, што, маўляў, немагчыма быць з этой шизоіднай тоеснасцю сядзець, так сказать, на 2 крэслах.
Вот. І яны вот спрабуюць такім чынам адмовіцца ад гэтага ўсяго, там мы літвіны, як ніякія мы там не русы, не бела, не зелёна, там ніякія. Вот. Беларусь это назва там накінутая адным словам. Вось. Такім чынам нічога мы супольнага не хочам мець з гэтым усходам няшчасным. Вот. А ёсць наадварот людзі, якія нет, вот всё-таки мы будзем трымацца, так сказаць, каранёў там это самае, будзем праваслаўнымі там просто, будзем рэабілітаваць, так сказаць, это всё. Ну, как варыянт, да. Ёсць там іншыя варыянты. Это вот нехта ўнікае там, уцякае, да, там паганства, там, не знаю, буддызм, напрыклад, некаторыя, да, там, а некаторыя там наадварот, там русский мир, там еўразійства, што там ужо ускладняць, там давайте вот всё там мы там рускія са знакам качества і гэтак далей, да. Вот. Есть розныя групы, так сказать, на тэрыторыі там Беларусі, розныя беларусы, да, ёсць як бы. Вот ёсць, напрыклад, хрысціяне-баптысты, я вот колькі іх не назіраў, вот яны мне заўсёды як бы, яны там, вядома, збольшага там, ну, і рускамоўныя, але ёсць там, карыстаюцца сваімі, так сказаць, дыялектамі, там у нас, прынамсі, на Берасцейшыне іх вельмі шмат было. Вот. Яны просто пазней прыйшлі, як бы, гэтыя прапаведнікі іхныя. Вот. І ў іх вот няма вот такога, як у таких вот беларусаў каталікоў ці праваслаўных, значыць, няма такой вот дылемы нейкай, да, вот это можна чымсьці пазайздросціць ім, да. Вот. Адным словам, тут трэба ўбачыць сапраўды праблему, як бы пастарацца да яе паставіцца, як бы, ну, напэўна, сур'ёзна, вот. Таму што мы просто як бы, ну, так вот вырашаем, нейкім чынам вырашаем для сябе, напэўна, кожны, да, в этой арыентацыі, але як бы, ну, не вырашаем яе нейкім такім чынам, мне здаецца, ну, як бы на ўзроўні вось культуры там нейкай, да, то бок як бы некаторых рэчаў просто не кажам, да, нешта выбіраем тое, што вот нам якраз пасуе в інтэрпрэтацыі гісторыі і гэткім чынам, так сказаць, карыстаемся, да. Вот, значыць, калі вот, напрыклад, той жа там Абдзіраловіч, да, ён там пісаў, што заўсёды і з усходу і з захаду просто да нас прыходзілі там нейкія абмежавальныя там нейкія і нават прыгнёт той жа самы, так, што мы, маўляў, павінны ісці трэцім шляхам, вось. То сёння як бы ўжо да гэтай думкі мала хто прыслухоўваецца, і як бы, ну, натуральна, калі там сёння відавочна, што просто там захад это цывілізацыя, просто расейшчына это там это всё жах, вот, то як бы, ну, які сэнс, як бы, пад гэта як бы ўжо і сама гісторыя, так сказаць, падводзіцца, што вот, маўляў, там захад заўсёды быў такі, ну, это ж заўсёды ён там это самае нёс нам светач, так сказаць, цывілізацыі. Ну, як бы не факт, разумееце. Вот. І, значыць, вот это спрашчэнне, да, то есть мы хочам, Беларусь была каб часткай захаду, вось, а ўсё астатняе для нас как бы азіятчына. Вот это вот мяне асабліва трыгіруе, так сказаць, як буддыста, калі я чую, што Расія гэта Азія. Вот не так даўно, вот пару дзён таму літаральна я чуў там на эйрарадыё аднаго нашага такога палітолага, які, так сказаць, доктара паліталогіі, які, значыць, ну, вось самы такі выразнік вось гэтых вот усіх наратываў, так, гэтых вот мітычных, што вот Беларусь там заўсёды была часткай Еўропы, а это самае, ну, там, а калі, там, з якога, па калі, якой Еўропы, да, ну, это ўжо не удакладняецца. Вот заўсёды была часткай Еўропы, а там, вот Расія, типа, ніколі не была часткай Еўропы, вот Расія это вообще Азія, вот, і это самае, ну, прабачце, Азія якая? Вот мы ведаем, што мы сабе ўяўляем пад Азіяй. Вот. Там, не знаю, там Чынгізхана якога-небудзь, да? Ну, як бы там жа нібыта не заўсёды быў той жа Чынгізхан. Адным словам, як это там казалі, маскоўскае ханства, свінства і хамства. Вот. Это вот ператварылася ў, так сказаць, у нашу амаль што нацыянальную ідэалогію, вось, што вот мы, беларусы, это просто не рускія, антырускія, як кажуць, да, там некаторыя, вось, а тыя самыя, а з другого боку наадварот, нет, мы тоже самые русские, только со знаком качества. Вот, я взялся знак качества. Ну, одним словом, вот это вот дуалистичное вот это мысление, якое вот, ну, кожному буддисту, в принципе, оно настолько вот уже, ну, не близкое, не симпатичное, то есть, да, что вот там это Беларусь Захад, Россия Усход, там Беларусь это демократы, Россия это империя, Беларусь цивилизация, Россия это дикунство, и главное, что Беларусь это Европа, а Россия это Азия, да. Вот, значыць, то бок як бы, ну, а как же, просто звычайнаму чалавеку трэба ж вызначыць там, а хто хорошы, а хто плохой, там, адзін, ну, вот як дзеці, калі глядзяць кіно, вот ім трэба ведаць там good guys, bad guys, да. Вот, але як мы бачым, што просто, ну, праблемы ёсць з гэтым падыходам, і мы просто як бы грамадства падзеленае як бы да сённяшняга дня, і
Вот. Я хочу просто яшчэ раз сказаць, што это моя асабістая пазіцыя. Это ніякая там не пазіцыя нейкіх там буддыстаў. Я там не належу ні да якіх як бы груповак в гэтым сэнсе і накірункаў. Вось. Але просто выказваю свае асабістыя думкі, якія ну пад уплывам у тым ліку нейкага там вывучэння там майго, так сказать, таго ж буддызму. Вот. Я як бы ну не таплю, што называецца, за Азію там якую-небудзь. Таму што ну з майго гледзяшча глыбока як бы ну перакананне это Россия як дзяржава это не азіяцкая дзяржава як бы там это просто там ну калі яна нават нейкая візантыйская, то Візантыя таксама была часткай як бы Еўропы, як бы трэба разумець. І наогул это як бы ну заходні праект шмат у чым, да. Тое, што як краіна яна там самая там шмат краін у Расіі, расійскай імперіі, да, у тым ліку азіяцкіх, вот, і культур таксама, але як бы як дзяржава, ну я не бачу, што это ці як цывілізацыя, да, што там ёсць штосьці азіяцкае. Для мяне Азія это вот якраз там Азія, Індыя, Кітай это тое, што ну чаго мы сапраўды не разумеем, напэўна. І Расію туды як бы эту самую запихваць, по-моему, няма сэнсу. Тым больш, што як бы ну дастаткова доказаў таго, што Расія была сапраўды як бы заходнім праектам, да. Вот. То, что там, не знаю, гавораць, што нейкія еўразійцы, это іхная справа. Так сказать. Хай гавораць, што хочуць. Вот. Яны таксама заднім числом, так сказать, абгрунтоўваюць там нейкую сваю там адметнасць. Это абсалютная, в прынцыпе, херня. Вот. Але, так сказать, факт той, што вот расійскі імперыялізм, як бы, ён ствараўся рукамі заходнімі. Вот. Ужо з часоў, так сказать, Петра I. Перадусім тут немцы вялікую ролю згулялі. Вот. Я натрапіў падчас падрыхтоўкі, значит, стріма натрапіў на кніжку Йогана Готліба Георгій. Вось, такі немец. У Петербургской академии наук першыя 100 гадоў фактычна працавалі толькі немцы, можна сказаць. Да? Там, ну, адзін там Михаил Ломоносов быў нейкі. Вот. А так-то, в прынцыпе, асноўную працу рабілі якраз яны. Вот, дык, значит, книжка «Описание всех обитающих в российском государстве народов». Вось. Яна была написана по-немецку в 1776 годзе, по-расейску вышла в 1799. Вот. Ну вот мы читаем, там, и глядим, это 4 томы. Вось. Ну это фактично Библия российского империализма. То есть як бы написано заходникам, то есть як бы ён ну просто вот у захапленні ад расійскай монархіі, вот, ну ад Екатерины II тады якраз немка по нацыянальнасці там была, то бок як бы ну ён бачыць гэту якраз што цывілізацыйную місію сваю, так сказаць, на ўсіх гэтых прасторах. Вельмі цікавая насамрэч кніга, ёсць таксама в інтэрнэце. Вот. Наогул расійска-нямецкія адносіны тэма сама по сабе, да, значит, падзел Рэчы Паспалітай. Мы так гаворым, як быццам толькі Расія, так сказать, в этом удзельнічала. Ну не, ну яе падзялілі яшчэ паміж Прусіяй і паміж Аўстрыяй. То есть паміж немцамі пратэстанцкімі і паміж немцамі каталікамі. Вот, фактычна. Вот. Плюс яшчэ да Расіі. То бок як бы калі казаць пра пазнейшую там, не знаю, Расію, як бы это таксама ў вялікай ступені там проект заходний был, Советский Союз, да, там, большевизм, это как бы идеология, которая сходит з марксизму. Марксизм это европейская просто, это вынік там немецкого идеализма, один з. Вось, то бок, ну, як бы, трэба ведаць меру, сказать, у тым, калі мы, значит, прикладаем нейкія такія цэтлікі, кшталту Азія, не Азія, значит, на пэўныя, так сказать, факты гістарычныя, да? Вось. Ну і па выніку, як мы яшчэ, можа быць, убачым заўтра, я думаю, там все-таки Расія, дзякуючы пэўным абставінам, яна все-таки раней мадэрнізавалася, тую ж Рэч Паспалітую, як бы дзякуючы тым же, я не ведаю, немцам там і всем этим сваім, значит, такім таталітарным механізмам, якія у ёй прысутнічалі. Вот. То бок як бы фактычна атрымалася, што апошнія 200 гадоў якраз менавіта Расія была правадніком мадэрнізацыі той же самай еўрапейскай заходняй на нашай тэрыторыі. Вось. А не наадварот, як это было да гэтага. Вось. Ну, мы бачылі сёння, якая это была, так сказать, мадэрнізацыя, які это был уплыў. Вось. То бок як бы адмаўляць, это просто, ну, можно это адмаўляць, да, можно, натуральна, можна сказаць, што это ўсё як бы лухта. Вот. Але потым тады не трэба дзівіцца вынікам нейкіх там сацыялагічных апытанняў, так сказаць, і як бы і таму, што вот беларусы, так сказаць, яны ўсё ж такі от нейкія занадта прарасійскія, не той народ, который трэба. То бок трэба як бы ну на рэчы старацца глядзець рэалістычна. А гэта вот якраз наш буддызм гэтаму і спрыяе. І я думаю, што от урэшце самы час да яго перайсці, але
гледзячы на тое, што адбываецца, гледзячы на тое, што ўжо напэўна, колькі ідзе стрым? 2 гадзіны? Ну, такое адчуванне, што так. Сябры, 2 гадзіны это ўжо нереальна. Это я прашу, конечно, прабачэння, што я перацягнуў, но мяне настолькі вось гэтая тэма настолькі зацікавіла, вот менавіта саміх гэтых езуітаў, што фактычна сёння мы пра будызм амаль не пагаварылі, а вось толькі перайшлі да якраз да тэмы будызму і той ролі, якую, так сказаць, азнаямленні, так сказаць, захаду з будызмам згулялі менавіта езуіты, пра якіх мы вот так доўга расказвалі. Вось. Апошняе, што скажу, каб давяршыць, што менавіта падчас вось гэтых рэлігійных войнаў 17 стагоддзя будысты ўпершыню з'яўляюцца сярод падданых расійскага цара. А гэтымі падданымі ёсць ніхто іншы, як калмыкі. Вось, альбо ойраты, так сказаць, частка аднаго з мангольскіх племёнаў, якое якраз тады, на пачатку 17 стагоддзя, зноў пачало, так сказаць, рухацца, перамяшчацца, так сказаць, і заваёўваць пэўныя там часткі. Утварылася некалькі ханстваў, у тым ліку там джунгарскі. Вось, у 1637 годзе яны пранікаюць у Тыбет, і дзякуючы ім Далай-лама зноў, так сказаць, школа Гелук робіцца, так сказать, доминантнай у Тыбеце, фактычна улада вся, потым пяройдзе светская улада, пяройдзе да Далай-ламы. Вось, вельмі цікавая рыса. Ну, а частка гэтых самых айратаў, тая, якую мы ведаем як калмыкаў, яна прыходзіць на Волгу недзе ў 1630 годзе з таго часу і вступае ў хаўрус, значыць, з расейцамі, з маскавітамі супраць крымскага хана. І якраз это вельмі, так сказаць, ну, своечасова для іх, з іхнага гледзяча, это здарылася для Масквы, таму што, як мы ведаем, што крымскі хан, ну, яны ў розныя часы былі хаўрусавалі там як з Масквой, так з Рэчы Паспалітай, але это была заўсёды вельмі моцная сіла, татарская конніца, вось, якая, так сказаць, ад якой залежала вельмі шмат у войнах паміж Рэччу Паспалітай і Масквой. Вось, і фактычна тым, што калмыкі прыйшлі, будысцкія калмыкі, яны, так сказаць, не мелі ніякіх, так сказаць, нейкіх, ну, нейкай варожасці, дачыненні да татараў, але не мелі ніякага сяброўства, то бок фактычна як бы яны з імі ваявалі там за тэрыторыю. Вось, яны зрабіліся іхнымі як бы натуральнымі ворагамі. Можна сказаць, што іх як бы нацкавалі, да, на крымскіх татар. Вось, і такім чынам вот падчас гэтай вайны 13-гадовай яны выступілі на баку, так сказаць, Масквы разам з запорожскімі казакамі, вось, і змагаліся супраць крымскіх татар. І дзякуючы свайму баявому мастацтву, так сказаць, калмыкі здолелі крымскіх татараў некалькі разоў перамагчы. Вось, вельмі цікавы артыкул я на гэтую тэму чытаў, Леонид Бобров, значит, «Калмыцкая кавалерия в российско-польской войне», 2014 год, в украинском часописе «Зброязнав» выйшаў артыкул, вельмі рэкамендую. Вот, значит, ну, таким апогеем, напэўна, калмыцкага ўдзелу была бітва пад Белай церквой у 1665 годзе, калі 7000 калмыкаў пад камандаваннем запорожскага Ісаула Лізагуба, значыць, перамаглі польскую гусарскую кавалерыю і нямецкую наёмную пехоту. А гусары польскія это была, ну, напэўна, самая магутная тады ў Еўропе конніца. Вось, яны карысталіся дзідамі, прынамсі, як там піша, это самае, і перамаглі. І вось, так сказаць, паўплывалі гэтым вельмі на вынік вайны самой па сабе. Вось, якая скончылася падпісаннем гэтага андрусаўскага перамір'я, так сказаць, міра, потым быў гэты вечны мір. Адным словам, так сказаць, толькі тады з'яўляюцца ў Расіі нейкія будысты. Вось. Яны самі, дарэчы, не так даўно былі прынялі гэты будызм. Вось. Хаця манголы як бы будыстамі ўжо былі на той момант, але менавіта ойраты яны крышку пазней там менавіта тыбецкі будызм прынялі ад школы Гелук, якая якраз ужо была на ўздыме з 14 стагоддзя, вот таму яны яе і падтрымлівалі ў тым жа Тыбеце. Вот. Такім чынам будысты з'яўляюцца
у гэтым стэпу, так сказаць, паўднёвым і з'яўляюцца сярод хаўруснікаў Масквы, хаўруснікаў, так сказаць, расійскага праваслаўя і гэтак далей. Вось, на гэтым, я думаю, нам варта скончыць сённяшні стрым. Ну, зноў жа падкрэслім, што атрымліваецца, што украінцы, так сказаць, на украінскую тэрыторыю буддысты трапілі раней за тэрыторыю Беларусі. Але я спадзяюся, што заўтра мы ўрэшце дойдзем да таго, калі і ў Беларусі з'явіліся першыя буддысты ўрэшце. Вот. І пагаворым яшчэ пра шмат пра што. І пра графа Патоцкага, чаму ён ўсё-такі паехаў у Кітай, да якога мы пакуль так і не дашлі, і пра ўсё іншае. Окей, то я тады на сёння буду развітвацца. Дзякую вам за цярплівасць. Будзем лічыць, што такі як бы, ну, уводзіны насамрэч да заўтрашняга стрыма, які больш будзе вакол буддызму засяроджаны. Вот. Але, ну, я не маю права маральнага разлічваць на вашу цярплівасць больш за 2 гадзіны. Вось. Ну і на ўласныя фізычныя здольнасці таксама. Такім чынам я вам дзякую і спадзяюся, што да заўтра. Я ствару новы стрым, пастараюся даслаць сюды гэтую спасылку, і такім чынам заўтра о 12 гадзіне па Менску мы зноў жа будзем працягваць гэтую такую лекцыю пра тых жа там езуітаў, калмыкаў, беларусаў і іншых. Так, усяго вам добрага, прыемнай вам суботы. Заканчваю стрым. Калі згадаю, як гэта робіцца. Напэўна, вось так.